Добрый дзень, вітаю ўсіх, вітаю. Сёння мы скончылі ўжо з Аланом Вейкам. Мы будзем сёння гуляць у Блюпрынца. Блюпрынц мы пагуляем, можа быць, некалькі стрымоў. Я хутчэй за ўсё, я жадаю даць гэтай гульне час, каб у яе паглыбіцца. Я думаю, стрыма 2-3 я бы жадаў у ёй правесці, каб, зразумець, па тыпу маё, не маё. Вось, я ўжо трошкі пагуляў у яе, у Блюпрынца, але не шмат, у мяне ёсць ось профіль ужо. Я пагуляў усяго 50 хвілін, і гэта не шмат, гэта зусім не шмат у гульне. Я толькі базовыя механікі літаральна паглядзеў. І нават не дабраўся да таго, пра што, я так разумею, ёсць у гульне. Зараз мы ўвогуле раскажу, што за яна, я нават пачышчу гэта захаванне, яно там не вельмі патрэбнае. Мы можам пачынаць. Яно адразу мне новую гульню пачне. Вітаю, єський гаспадар. Зараз будзе пачатак, гульня як бы ўсё тлумачыць, але зараз я яшчэ патлумачу, чым як бы галоўная завязка. I, Herbert S. Sinclair of the Mount Holly Estate at Reddington, do publish and declare this instrument my last will and testament, and hereby revoke all wills and codicils heretofore made by me. I give and bequeath to my grandnephew, Simon P. Jones, son of my dear niece, Mary Matthew, all of my right, title, and interest in and to the house and land which I own near Mount Holly. The above provision and bequest is contingent on my aforementioned grandnephew discovering the location of the 46th room of my 45-room estate. The location of the room has been kept a secret from all the staff and servants of the manor, but I am confident that any heir worthy of the Sinclair legacy should have no trouble uncovering its whereabouts within a timely manner. Should my grandnephew fail to uncover this room or provide proof of his discovery to the executors of my will, then this gift shall lapse. In witness whereof I have hereunto set my hand this 8th day of March, 1993. Herbert S. Sinclair. У прынцыпе, у застаўцы ўся завязка гульні, але давайте зноў жа там мне заўсёды было цікава, можна выйсці? Можна выйсці было ўвесь гэты час. Мне было цікава гэта, я пагуляў 50 хвілін, можна было выйсці. Ладно, глядзіце, якая справа. Вітаю, Очпатэйт, вітаю, єський гаспадар. У катсцэне ўжо як бы ўсё было, але давайте завязку я падтлумачу ўсё ж такі. Завязка наступная. Наш галоўны герой, яго, ён яму прыходзіцца, не дзедам, а гэтым, неважна, карацей. Ёсць, буду называць яго дзедам, можа быць, гэта не важна для гульні, такая дэталь. Але ён
наш герой атрымлівае ў спадчыну, нават нягледзячы, што ён не ў чарзе на прыняцце спадчыны, ён атрымлівае увесь маёнтак і ўсё, што ёсць у там, не ведаю, вельмі багатага гэтага дзеда. Вось. Усё ў спадчыну ён атрымлівае, але ёсць умова. Галоўны герой павінен знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым доме. Ніхто не ведае месцазнаходжання гэтага 46-га пакоя. Ён атрымалася ў сакрэце ад усіх. Маёнтак незвычайны, і ну, зараз з гэтым яшчэ разбярэмся. Галоўны герой павінен знайсці 46-й пакой, тады ён атрымае ўсю спадчыну. Гэта ўся завязка літаральна. Наша матывацыя гэта атрымаць спадчыну ад нашага там, ну, як гэта, не ведаю, дзеда, не дзеда, там кім ён прыходзіцца. Вось. У гульне у прынцыпе ёсць свае механікі, яна нам пакраху ўсё распавядзе, это не вельмі там нешта надзвычайнае. Сама гульня прадстаўляе сябе пазл, пры гэтым пазл з рандомнай генерацыяй, так? З нейкімі яшчэ схаванымі матывамі, я не ведаю. Ну, карацей, я не нагуляў за такого, то бок я кажу, я нагуляў 50 хвілін дагэтуль, гэта я зараз перазапусціў гульню. І я знайшоў адзін цікавы пакой, але не ўпэўнены, як там усё і пойдзе. На дыске лідзем адправляецца 10 000, дзякую вялікі. Вітаю, я Патейта, вітаю, містер Сынкер. У нас сёння Blueprints, і мы ў маёнтку з пазламі. Гэта тлумачэнне нашага, ну, механікі. Злева зверху, як вы можете пабачыць, крокі ёсць. Калі вы пераходзіце ў іншы пакой, іх даецца 50 на дзень крокаў. Калі вы пераходзіце з пакою ў пакой, вы губляеце крокі. І калі у вас кончацца крокі, вы стаміліся і дзень скончваецца. Маёнтак незвычайны, маёнтак перабудоўваецца кожную ноч. О, даволі цікавая гэтая самая гара. Бачыце? Не зусім незвычайная. Кожны раз, калі вы скончваеце дзень, маёнтак абнуляецца. Вітаю, мега па-азерскі. Маёнтак абнуляецца, і трэба зноў пачынаць яго нанова. Гэта частка яго. Так, адчыніць толькі ў выпадку маёй смерці. Саймон, вітаю на гары Холлі. Ты можаш мяне ты можаш гэтага не памятаць, але ў мяне вельмі добрыя ўспаміны аб тваіх шматлікіх візітах сюды, калі ты быў маладым хлопчыкам. Я спадзяюся, гэтыя пакоі прадставіць табе столькі ж задавальнення, як і тады у тыя летнія дні. Так. Тады, калі ты будзеш гэта чытаць, я думаю, што ты поўнасцю ведаеш аб маім апошнім жаданні і ўсіх дэталях такое, што я патрабую ад цябе. Калі ласка, не палічы, што я жадаю, каб што я зрабіў перад табой гэтае ускладненне перад атрыманнем спадчыны з-за таго, што мне не дастае ў цябе ўпэўненасці. Я ўпэўніваю цябе, нішто не магло так. Гэта было найменшае, што магло прыйсці мне ў галаву, калі я абраў цябе як майго спадкаемца. Сказаўшы гэта, яшчэ ёсць тут ёсць некалькі галоўных правіл у гэтым выпрабаванні. Так. Што я павінен прывесці да твайго ведама? Ніякіх прадметаў альбо інструментаў нельга прыносіць у будынак звонку. Так, on to say from the outside. Не, пачакайце, стейты гэта ўвогуле на тэрыторыю ўсяго маёнтка. Нельга прыносіць на тэрыторыю маёнтка звонку. Прадметы і рыштунак, знойдзеныя ў маёнтку, нельга забіраць з маёнтка, з тэрыторыі, карацей. Нельга забіраць з тэрыторыі. І нельга заставацца на ноч. На Baldur's Gate першы адправляецца 1000. Я не думаю, што... Так, я не думаю, што ніводнае з гэтых абмежаванний прадставіць для цябе нейкую складанасць, але гэта вельмі важна, каб ты пачынаў кожны раз, ты пачынаў нанова з кожнай раніцы і не спадзяваўся на поспехі сваіх папярэдніх дзён. І апошнія словы маёй рэкамендацыі. Не думай, што пакоі, які ты знойдзеш сёння, будуць тыя ж самыя пакоі, які ты знойдзеш заўтра. Гэтыя землі праставілі мне дом, так.
на апошнія паўвека. І нават я не ўпэўнены, які пакой ляжыць за кожнымі дзвярыма. Твая бабця звычайна казала: не ідзі туды, куды вядзе цябе шлях, пакінь шлях і ідзі туды, куды ты жадаеш, каб ён цябе вёў. З усім маім любоўю і найлепшымі пажаданнямі, удачы табе. Герберт Сінклэр. Вось, гэта завязка. Для тых, хто ў нас людзі дадаюцца, я толькі літаральна, гэта як бы туторыял. У мяне мапа маёнтка. Зараз я яшчэ раз распавяду, што ў нас увогуле па раскладзе, у выніку, што мы ўвогуле ведаем. Мы ў маёнтку, мы гуляем за персанажа, якому ў спадчыну дастаўся гэты маёнтак і ўсё, што належала дзеду. Але ёсць такая асабістасць. Мы, насамрэч, мы не можам поўнасцю ўвайсці ў спадкаемства з-за таго, што мы павінны выканаць апошнюю волю нашага дзеда. Па-мойму, дзеда. Ось, апошнюю волю дзеда. Ён жадае, каб мы знайшлі у яго 45-пакаёвым маёнтку, знайшлі 46-й пакой. Дзе знаходзіцца гэты пакой, не ведае ніхто. Толькі ён і ведаў. Спытаць няма каго. Мы павінны ў маёнтку праводзіць дзень, і уначы мы не маем права заставацца тут, у гэтым маёнтку. Мы яго павінны пакідаць. Мы не можам прыносіць альбо выносіць прадметы з гэтага маёнтка, з тэрыторыі гэтага маёнтка. Мы кожную ноч гэты самы маёнтак перабудоўваецца. Мы павінны будзем пачынаць нанова. Поўнасцю ўсё з самага пачатку будзе пачынацца. То бок тэарэтычна, я не думаю, што гэта праўда, але магчыма, гэтую гульню можна прайсці. Калі ты ведаеш сакрэт маёнтка, то можа быць яго даволі проста прайсці. Але мы не ведаем сакрэта маёнтка, мы не ведаем, дзе шукаць 46-й пакой. Нам невядома ні халеры. Вось. Вітаю, Рэгана, вітаю, Яск Бласк. Усім вітаночкі. Вось, гэта наша завязка, так? Як працуе далей? Маёнтак, калі мы адчынім мапу, злева знізу у нас ёсць, мы знаходзімся на ўваходзе. Ёсць антычэмбер, я забыўся, як яна перакладаецца, але карацей, заля. Заля знаходзіцца вось на адваротным баку. Гэта адзіныя два пакоі, якія зафіксаваныя кожны раз, кожны дзень. Я не ведаю, магчыма, нам патрэбна дабрацца да вось гэтага пакоя. Я не думаю, што з яго будзе выхад у 46-й пакой, але як мінімум дабрацца да яго будзе цікава. Мне падаецца. У нас у інвентары нічога няма, можна спыніць дзень у любы момант, то бок мы можам ран пачаць па новай у любы момант. У нас ёсць як бы вось гэты пазл, і наша задача знайсці тут 46-й пакой. Як вы бачыце, тут у нас 5 на 9, так? Тут 45 пакояў можа знаходзіцца на мапе, толькі 45 пакояў. Няма месца для 46-го, але з-за таго, што будынак кожны раз перабудоўваецца, тэарэтычна 46-й пакой можа знаходзіцца не ўнутры маёнтка. Ён як можа знаходзіцца ўнутры маёнтка, патрэбна проста, каб ён трапіў нам у рукі, гэтая картка з 46-м пакоем. Зараз наконт картак. Давайте я вам покажу. У нас ёсць 3 дзвяры, мы можам браць любую, так? Бярем правую. І мы абіраем, які пакой будзе наступным. Так і працуе гульня. Мы гуляем у рагалік, у які мы вольны абіраць наступны пакой. Мы абіраем, які будзе наступны пакой. Я зараз іду ўправа, я бяру сабе праход, і там будзе праход. Просто калідор. І тут, напрыклад, дзверы ў заходнім крыле хутчэй за ўсё будуць зачыненыя. Бачыце? Гэтая штука можа тут не з'явіцца. Мы можам збіраць, кожны пакой мае свае, як бы, можам нешта мець важнае, альбо ўвогуле не халеры важнага. Таму кожны пакой ты кожны раз аглядаеш, як быццам бы ён новы, таму што яны генеруюцца трошкі па-рознаму. Так, учора бачыў інтэрв'ю Сэма Лэйка, што франшыза, якая не яго, але з якой ён бы хацеў прапрацаваць, Мумітролі. Сэм Лэйк круты. Я бы паглядзеў на карце Мумітролі, гэта анамалія ў бюро кантролю. Вось, тут у нас, у прынцыпе, у пакоі ні халеры няма. Нагадваю, злева зверху у нас ёсць крокі, 47 крокаў. Так, давайте мапу пагляджу. Давайте тут... сховішча давайте. Поставім. У гульні ёсць прадметы.
Я, блин, нешта скачу з тэмы на тэму. Злева зверху у меня как колькасць крокаў. У мяне іх 46 зараз засталося. Кожны раз, калі я пераходжу паміж пакоямі, не адчыняю пакой, а вось нават просто назад пайду. А я губляю крокі. Калі крокі скончацца, то на сёння мы скончваем і патрэбна перазапускаць дзень. Я знайшоў ключык. Так, у нас трошки ресурсаў нейкіх падабралі. Я не ўпэўнены, куды ўсе ресурсы ідуць. Я ведаю толькі, куды ідуць ключыкі, і яны ідуць у замкі, гэта лагічна. Можна дзверы некаторыя адчыняць. Вось. Так што, ну, у прынцыпе, гэта абмежаванне. Дарэчы, у маёнткі вельмі дзіўныя ёсць малюнкі. Бачыце? Тут десятка, так? Вось. У мяне ёсць падазрэнне, што гэта можа ўплываць на праходжанне. Ну, гэта можа быць падказкай для нашага сакрэта. Але пакуль нам вядома амаль нічога. Бачыце? Малюнкі трошкі дзіўныя. 46-й пакой дакладна існуе. Мне падаецца, дзед проста з люкай не хацеў аддаваць спадчыну. Так, ён напісаў у сваім лісце, што гэтае выпрабаванне, ён ні ў якім выпадку не думае, што гэта самае, ну, што мы не дадзім рады. Ён перадаў, ён у абыход усіх правілаў, ну, па тыпу, ён не да бліжэйшага свайго там, ну, сваіх родзічаў нейкіх перадаў. Ён перадаў дакладна праз там, атрымліваецца, ён не дзед, ён па тыпу, як ён, дваюродны дзед атрымліваецца, так? І ён проста добра ставіцца да нас, і ён верыць у тое, што найлепшым спадкаемцам будзем мы. І як ён напісаў у сваім лісце, што ён упэўнены, што мы знойдзем яго, і як ён напісаў у сваім увогуле у сваёй спадчыне, што у сваёй апошняй волі, што толькі сапраўдны нашчадак Сінклераў можа знайсці гэты пакой. На сёння мы скончылі, до сустрэчы на наступным стрыме. Не настолькі. На Baldur's Gate адпраўляецца яшчэ 5000, на Alien Isolation набраляецца 9500. Дарэчы, я выправіў праблему з ботам, памятаеце, там учора падвісала трошкі Hollow Knight. Зараз у нас таймер зноў працуе і падвісанняў няма. Так што, добра. Праход далей. Мы можам, давайте пабудуем вось гэтыя, і каб у нас улева-ўправа былі яшчэ праходы. Што мы такія ж ляснутыя, як ён. Ну, магчыма. Вось. Пакой. Ёсць што-небудзь цікавае? Гульня кажа, што... Ну, тут я сустракаў дзённік у гульне, які кажа, вельмі хутка ты знойдзеш, што, ну, шмат інфармацыі па тыпу ў гульне, і табе добра было бы мець нататніку, які бы ты запісваў некаторыя дэталі. Напрыклад, усе гадзіннікі, пакой з да халеры гадзіннікамі, і паўсюль адзін і той жа час, так? А не, ну ён пакрыху ідзе, тады гэта не вельмі мае сэнс. І гэта можа ўплываць. Ну, гэта можа быць часткай пазла, але я не ўпэўнены. Запісваць усё я не жадаю, так? Але дзіўныя моманты адзначаць давайце, ну, можа быць варта, можа быць сабе завесці нейкі нататнік, але я пакуль бы проста пашпацараваў па маёнтку некалькі дзён, пакуль я не знайду нешта, што мне патрабуе нейкага рашэння, а потым я ўжо буду... Так, тут пазл будзе ў наступным, а калі я пабудую гэты пакой... Ну вось, ён замкнецца, я ў любым выпадку замыкаю. Ванная. Цікава, што ванная? Давайте ванну, я ванну ніколі не адчыняў. Чи ўсё тут ні халеры няма? Ну так, гэта проста ванная. Ён просто тролліць. Не, ну, глядзіце, мы гуляем як бы ў гульню пазл, і правілы пазла нам падтлумачаны. Ну, то бок, правілы ёсць. І мы, ну, лічым, што правілы як бы... Уводныя пазлы нас могуць падмануць у самім пазле, але уводныя правілы пазла мы прымаем як ёсць. Неважна, наколькі яны могуць быць абсурдныя. Цалкам не здавайся, ты абавязкова яго знойдзеш, насамрэч яго няма. Ну, можа быць такія. Ванная ўсё яшчэ не зразумела, навошта ўвогуле такі пакой. Блін, а я не магу адмяніць, так? Я зараз не магу адысці, я ўжо пачынаю абіраць новы пакой. Давайте вось такі. Возьмем грошыкі сабе. Магчыма, мы у гэты дзень далёка не пройдзем. Так, грошыкі і нататка. Бріджит, калі ласка, падбяры трошкі фруктаў сёння перад пятніцай, таму што у нас толькі што нам паведамілі, што у нас можа быць дадатковыя госці, даследуючы дом наступнай
на наступным тыдні. 50 крокаў павінна быць больш чым дастаткова, так што я думаю, што роўнае раздзяленне будзе ідэальным. 5 яблыкаў, 5 бананаў, 5 гэтых самых яканых oranges. Апельсінаў. Так. Да, выдадзеная колькасць павінна пакрыць твае расходы, але, калі ласка, прынясі назад ўсё, што застанецца. І я забраў 4 манеткі. 5 яблыкаў, 5 бананаў. Мне падаецца, гэта частка пазла на гэты самае, на колькасць, колькі каштуе банан. Ну, вось такая. О, апельсін. Дае 5 крокаў. Я атрымаў 5 крокаў, магу больш падарожнічаць. Яна потым застаецца 4 манеты. Окей. Паглядзім. Просто, ну, у канцы, калі дзе патрэбна даваць адказ, яно як бы не з'явілася. Блін, і гэта вось закрытае месца. Давайте, я шукаю зараз далей праход, я спрабую адчыніць як мага больш пакояў. Для гэтага перш трэба знайсці папярэднія 45. Ну, вось мы як бы адчыняем гэтыя пакоі зараз. То бок мы праходзім пакрыху адчыняем пакоі. Во, вось гэтая нататка. Яна кажа, што вам бы лепей завесці дзённік. Ну, пакуль яшчэ гэта не настолькі неабходна, але ў пэўны момант ты прыйдзеш да думкі, што было бы вельмі зручна мець каля сябе нататнік, які запісваць. Гэта падказка нам літаральна як гульцу по тыпу чэл. У гэтай гульне прыйдзецца рабіць нататкі па-за межамі гульні, таму што можа быць шмат інфармацыі і разважанняў. Абсерваторыя. Адна зорка кожны раз, калі вы выцягваеце абсерваторыю. А ў мяне месца няма, так? Мне будет далі... не, гэта літаральна адзіны варыянт, які я магу ўзяць. Давайте абсерваторыю. Так, добра, абсерваторыя. Є што-небудзь? Глобус можна крутіць. Так, зафіксаваныя зоркі. Кампаньон для сузор'яў. Ричард Уит. Пен Эріс Бёртон Санс Паблішинг. 1809 год. Зараз 1993 год. Гэтай кнігі больш за 100 гадоў. Амаль 200 гадоў. У мяне ёсць нататнік, у якім выпісаны ўсе алхімічныя рэцэпты абодвух Kingdom Come Deliverance. Ну, круто. Я, можа быць, возьму, у меня тут под рукой ёсць нататнік, я, можа быць, пачну пісаць, але пакуль я не бачу сэнсу. Ну, скажем так, інфармацыі пакуль столькі, колькі, ведаеце, калі я зараз пачну записываць усе дзіўныя рэчы, я просто кожны пакой буду опісваць, таму што кожны пакой ёсць нейкія дэталі, якія мяне турбуюць. І я думаю, што яны ўсе просто пыл у вочы, які не важны. Мне няма чым фільтраваць важнае ад неважнага аддзяляць. Дык нельга збіраць кнігі. Увогуле любыя прадметы, калі мы атрымаем спадчыну, толькі тады мы зможам гэта ўсё, што пажадаем рабіць з гэтым. Разумееш, так? Правілы такія, мы не можам нічога прыносіць на тэрыторыю маёнтка, ніякі рыштунак і прадметы. Ну, акрамя вопраткі сваёй. І нічога мы не можам выносіць. Каб было... наконт 45 пакояў. Каб было... Агледзець папярэднія 45, каб было... Я быў у 45 пакоях, але ў гэтым не быў, значыць, ён 46. Я так думаю, што ў ім будзе спецыяльная адзнака. Ну, мы будзем ведаць, калі мы знайшлі 46. Так, гэта кніга мае поўны набор зорнай інфармацыі па зорках, набор сузор'яў і назіраемыя эфекты, якія з'яўляюцца з кожнай зоркай. У залежнасці ад колькасці зорак, якія вы пабачылі ў нябёсах у любы дзень, розныя сузор'і розных памераў могуць быць бачныя. Часта часу больш за адно ў адзін дзень. Гэта кніга, вельмі важная база, ну, моцная база для астраноміі, базаваная, карацей, кніга, дапаможа вам лёгка ідэнтыфікаваць гэтыя сузор'і, як гэта, здзівіць вашых сяброў і раскрыць для сябе задавальненне ад назірання за зоркамі. Паўночная зорка, плюс 1 золата. Близнюкі,
Два так самых куфара дадано у уваходную залю. Слайс 3 крокі. Дыамант, маленькі дыамант, 1 гем нам даюць. Паўднёвы крыж, пакоі з 4 дзвярыма больш верагодна, што яны выпадуць сёння. Яблык фермера. Яблыкі сёння вельмі смачныя. Клавіс, ключ, плюс 1 ключ. Вялікі дыамент, 5 гемаў даецца. Драксус мёртвы. Тупікі сёння больш, верагодныя. Так. Паруса, гэта колькі у нас ужо? 15 зорак, не? Пачакайце, я ўжо заблытаўся колькі. 4, 5. Можна А чаму шостага няма? Дзе 6-я сторонка гульня? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 11. Ну, ось такое. Так, Draxus the Dead. Паруса ўсё на 50% танней. Флориалис, карацей, кветачкі. Зелёныя пакоі з большай верагоднасцю будуць мець спецыяльныя кветкі сёння. 20 зорак. І гэта апошняе. Добра, давайте паглядзім. Я ж магу вось гэтай паўзаемадзейнічаць. Давайте-ка, у залежнасці ад таго, колькі зорак я сёння знайду. Давайте-ка я яшчэ тут агляджу. І ўсё? Оу, ты куды? Не, вышэй давай. Толькі ўверх і ўніз у яго ёсць магчымасць. А што калі я яго опусціў, то... Неяк дзіўна. Ён проста блакуе мне праход. Навошта такое рабіць увогуле? Ладно, давайте падымем яго. Я зразумеў. Тут як бы з якога боку я кручу, гэта ўплывае. Гэта я максімальна яго падняў зараз. 6-я сторонка ў 46-м пакоі. Там яшчэ прапушчана нормально, так, это не адзінае. Так, давайте яго разгарнем і паглядзім. Ага. 1. Зорка. І ўсё. І больш няма нічога. Глядзіце. У мяне колькасць зорак дадалося. То бок, чым больш мы абсерваторыі будзем знаходзіць, тым больш зорак будзе на нябёсах, так? Я па тыпу дадаю колькасць зорак. І сёння я атрымаў 1 зорку, але ў наступнай абсерваторыі я пабачыў блізнюкоў. І яно не ўсё не захоўваецца, хутчэй за ўсё, па-за адным забегам, так? Забег проста можа зараз раптоўна скончыцца. У мяне ёсць толькі 1 праход. Давайте залю вось гэтую адчыню. Это Егор, Ралев, патлумачыць беларускамоўнасць. Это важно, так? Усім патлумачыць патрэбна. А то ж не зразумела, ну... Каму ты беларускамоўны, а? Як так здарылася? Так, вось яшчэ. Нататка для гэтых самых, для працаўнікоў. 1983 год. Гэта, 10-гадовай даўніны нататка. З усёй павагай да памёрлай леді Клары Эпсон, заходняе крыло будзе зачынена да наступнага папярэджвання. Пакуль планы, звязаныя з гэтым крылом, не былі прыбраны з набору, і з пула увогуле ўсіх пакояў, мы пытаем усіх працаўнікоў не абіраць гэтыя пакоі у перыяд нашага гэтага морнінг, карцей, як яно. Пакуль яны ушаноўваюць яе памяць, вось. А мо паглядзець на блюпринт гэтага маёнтка? Я бачыў, я заўважыў, што ты зрабіў там. Ага. Так, офіс. Магчымасць зарабіць грошы і распаўсюдзіць грошы ў бліжэйшыя пакоі. 2 прадмета ў шафе альбо пакой для адпачынку. Давайте 2 прадмета. Будзем прадметы забіраць. Ключ.
І які другі прадмет? У сэнсе? Я уже сказал 2 прадмета. А, вось гэта абутак гэта прадмет. Так, часта часу захоўвае нам крокі, калі мы праходзім вялікія дыстанцыі скрозь гэты самы, скрозь пакоі. Добра. Можна сказаць, што каточкі прымусілі беларускамовіць. Ну, і літаральна. Это яны. Кухня ёсць. Мы ледзь-ледзь зараз працягваем далей. Так, парлор, там можна будзе паглядзець гэты самы. Як ён? Можна будзе паглядзець пазл, але я пазл пакуль браць не буду. Давайте кухню возьмем. Так. Ой-ой. Я жадаю праверыць яшчэ, ну, навокал маёнтка з вуліцы пахадзіць трошки. Так, Маунт Холі... Ага, кухня, вось. Бананы 2 каштуюць, я так разумею, это кошт. Угу, сэндвічы, ну, карацей, можна паесці. І салмон, так. Ежа. Плюс 20, плюс... дадатковыя 10, калі у вас у вашым доме ёсць акварыум. Добра, зразумеў, на кухні можна ў выніку набываць сабе крокі, калі у вас ёсць ресурсы на гэта. Добра. І ўсё, кухня толькі дзеля набыцця, я так разумею. Ну, можа быць, я заўважу нейкі прадмет. Яшчэ карысны. Ну, я не бачу нічога такога. Ідзем далей. Рондаль Дзе ён? Во, ёсць рондаль. Можа, нават не адзін. А, вось, глядзі, колькі іх тут. Тут хапае. Усяго. Так, ідзем далей. Праход. Я не магу яго сабе дазволіць, у мяне няма гемаў гэтых. Спальня. Калі мы заходзім, мы атрымліваем 2 крокі. Гэта добра. Але... мне падаецца, трэба браць яе. Бо больш верагодна, што мы зможам прасунуцца далей тады. Я жадаю зараз як мага больш проста агледзець маёнтак. Без... Ну, я не спрабую чагосьці вырашыць, я проста спрабую не пазл вырашыць канкрэтна, а карацей проста разглядаць усё. Вітанкі з Рэдзінгтона і ўсё. Што бы такое не было. Я думаю, проста ў гульне пазле як бы амаль уся інфармацыя можа быць карысная. У яе караль у выглядзе месяца. Добра, цікава чаму. Ну уже, я нататкі пакуль не раблю сабе, я гэта ўсё нахрен пазабуду. Але няхай будзе. Разбяромся. Аглядаем далей. Наступны пакой. Царква. Ідэальны для мяне варыянт, але я кожны раз, калі захожу ў царкву, я губляю золата. Праход быў бы яшчэ ідэальней, але я, на жаль, не магу, у мяне гемаў столькі няма. О, а ты ж калі абіраеш па наступным пакою, літаральна вылазь блюпринт. Так, блюпринты яны, дарэчы, тут паўсюль у дызайне гульні. Ён, дарэчы, блюпринт, ён літаральна, гэта як бы жарты жартамі, але літаральна аўтары гэтай каламбуры пакідалі. Ну, ён як бы ў гэтым і сэнс гэтага каламбура. Вось, і блюпринты, як бачыш, менюшка нават, ну, мапа і мой інвентар, гэта блюпринты. Галоўнае меню мае блюпринты, і гэта ўсё са схемамі звязана. Так. У царкву мы паспрабуем як мага менш заходзіць, таму што мы губляем золата кожны раз, калі ў яе заходзім. А сама па сабе царква нічога не дае. На жаль. Так. Пакой для малявання, абедзенная кожны дзень. Тут ёсць ежа. Пасля таго, як дасягнуты ранг 8, чтобы гэта не было. Адпачынка. Так. Адпачынкавая, карацей, там будзе тупік, нам тупікі нельга рабіць. Давайте... Блин, я не магу сабе гэты самы атрымаць. Гемы. Давайте пакуль не буду. А, я уже не могу. Давайте тады... Блин, мне гэты пакой бы выцягнуць. Ну ладно, давайте тады з ежай. Ранг 8 дасягнуты, так? Тут будзе ежа тады толькі.
На жаль, ранга 8 у мяне, я не ведаю, што такое ранг 8. Можа быць, гэта звязана, бачыце, у мяне пакой гэта ранг 4. Можа быць сэнс у тым, што чым больш я пакою выцягваю, тым больш у мяне верагоднасць выцягнуць больш высокі пакой. Як бы яны паляпшаюцца з часам. Я сказаў, што я ў царкву буду не заходзіць мінімальна. Пакой для канферэнцыі. Я возьму яго. Мне падаецца, гэта дазволіць мне знізу. Я не прачытаў, што ён робіць. Халера. Так, 4. Опа. Што гэта за дзвер? Электроннай карткай зачынены пакой. Далей будзе. Окей. А як мне гэта рабіць? Як мне прайсці? Нататка. Код 9083. Нататка, нагадванне. Пасля сустрэчы з ад'ёрном забраць усе нататкі з канферэнцыі, размясціць іх у сейфе офіса. Нататкі. Яны пустыя. Усе сядзелі з нататнічкамі, записывалі. Окей, добра. Яшчэ. Прадметы, якія распаўсюджваюцца. Некаторыя асаблівыя пакоі дазваляюць табе распаўсюдзіць прадметы по твайму дому. Калі прадметы распаўсюджаныя, яны імгненна размяшчаюцца ў некалькіх пакояў, якія знаходзяцца ў тваім маёнтку. Аднак, калі ў цябе ёсць канферэнц-заля, распаўсюджанне прадметаў, распаўсюджаныя прадметы збіраюцца ў гэтым пакоі замест. Зразумеў, то бок канферэнц-зале дае мне магчымасць распаўсюджаныя прадметы не шукаць іх па маёнтку і хадзіць, а ў канферэнц-зале іх збіраць. Гэта добра. Dark Room. Я не магу... Што? Вы не можете бачыць план пакоя, пакуль драфт робіце ў гэтым пакоі. Але яно замкне, мне не падыдзе, мне Dark Room не падыходзіць. Яна замыкае мяне поўнасцю, мне патрэбна пакой улева, які пойдзе, вось. Будуар. Вось ён. Адзіны пакой, які мне падыдзе, каб далей ісці. Тут нешта ёсць. Тут сейф нейкі. Глядзіце, падарунак на Новы год. Сейф. Ачмурэць. Запакаваны. Добра. Новы год злева... гэта люстэрка просто. Дзіўна. Ну, пакуль інфармацыя глобальна, мы толькі даведваемся больш пра маёнтак, скажем так. Мы збіраем інфармацыю пра маёнтак. У нас ёсць нейкія кавалкі інфармацыі, якія пакуль мала з чым спалучаюцца. О! Ёсць погреб з вінчыкам, і там можна гемаў шмат зарабіць. Я думаю, можа яго нават і ўзяць. Але, блін, мне нельга. У канферэнц-зале, глядзіце, у канферэнц-зале, там знаходзіцца вось у гэтым месцы, знаходзіцца пакой з ключ-карткай, так? Блін, там пакой з карткай, і мне патрэбна картка, каб прайсці далей. Мне патрэбна яе знайсці. А выхадаў у мяне застаюцца толькі два. Вось гэты і вось тут, які я зраблю. Калі я замкну тут выхад, то мне застаецца спадзявацца, што там будзе правільны. Давайте калідор зробім. Я ждаю, як мага больш пакояў адчыніць. Таму што, зноў жа, гэта першы дзень. Гэта самы першы дзень нашага забега, і, ну... Каб вы разумелі, у мой першы забег я зараз новую гульню пачаў, але я паспрабаваў гэту гульню прыкладна 40-50 хвілін пагуляў. За 50 хвілін я зрабіў 3 забега, дзе я поўнасцю закрыў сабе маёнтак. Breaker Box. Ну, глядзіце, выхаду ў мяне ў любым выпадку не будзе. Так. Давайте брейкер гэта. Переключальник. Что у нас? Система картковая. Отключить. Идеальненько просто. Индикаторы ВАГ. Что вы такое? Давайте уключим усе. Я не ведаю, что такое ВАГ. Так, осторожно. Переключение... Ой, блин. Не то натиснул. Зараз.
Пераключэнне пераключальнікаў вось на гэтай панелі могуць прывесці да нечаканай страты планаў, функцыянальнасці планаў. Калі ласка, патэлефануйце DC Power, калі вам патрэбна дапамога. Гімназіум, гараж, давайте, хоп, і кабінет чамусьці поўнасцю адключаны, ён нават нельга яго сюды ўключыць. Можа, кабінет і є 46-й пакой? Так. Dark Room. Dark Room давайте выключым, ён нам нічым не дапаможа. Я ўжо бачыў яго, вы просто не бачыце, што далей будзе. На Nier Automata адправляецца D500. Дзякуй вялікі. Зараз паглядзім картковую сістэму. Калі мы яе зараз адключылі, то мы можам просто прайсці далей праз гэты пакой, праз канферэнц-залю. Ага, ён увогуле выключаны, але дзверы ад гэтага не адчыняюцца. Ну, херню я тады зрабіў. Картковую сістэму трэба ўключыць. Не, да ведаеце што, я не буду. Я ўжо згубіў шмат крокаў, я не буду нічога рабіць з гэтым. 28 крокаў засталося. Калі мы зойдзем сюды, то мы згубім один залаты, і нам патрэбна далей прайсці. Так, залаты згубілі. 27 крокаў засталося. Выцягваем новы пакой. Так. У нас варыянтаў асабліва няма, таму што гэтую мы ўзяць не можам, у нас няма гемаў. Гэта мы на сёння забег тады скончыцца, калі я гэта сабе абяру. Мне патрэбна вось гэта тады. Каб хоць трошкі паспрабаваць глядзець далей. Тут напісана, што тут пазл, так? Я ведаю такое. Вось он. 3 скрыні. Чыніць пакуль нельга. Добра. Дзе правілы пазла? Дзе яны? Ёсць дзе-небудзь? У чым яго вось ключик. Добра, у чым правіла? Дарагі Герберт, было вельмі прыемна атрымаць запрашэнне на вячэру ад вашага маёнтку разам з олдкамамі ў апошні чацвер. Калі шчыра, было вельмі... Прайшло даволі шмат часу з таго апошняга моманту, калі мы бачылі прыемнае асяроддзе, і мы ўжо пачалі клапаціцца, што моя розум маёй, што, карацей, ачараванне маёй жонкі ўжо не такое, я не ведаю, карацей, як гэта перакласці, розум маёй жонкі згубіў сваё ачараванне, вось. У мяне, я не думаю, у мяне няма ніякіх сумневаў, што я магу хоць неяк спаборнічаць з, ну, што яе кампанія не, блин, як жа складана гэта перакладаць. Карацей, тое, што моя кампанія будзе лепей за яе, я нават не магу сабе такога ўявіць. Вось. Калі мы... Так, давайте, гэтыя сказы па, блин, цэлому абзацу лепей просто прачытаць. If I can refresh your memory, we both spent much of that evening discussing our mutual love of games and puzzles, and I had mentioned to you a rather singular parallel game I had played some years back, involving 3 boxes of different colors. You had pressed me to write with the particulars of this game when I found the time, and I have included with this letter all the details you will need to share with guests should you be inclined to play this confounding game. Always your friend, Лоурі. Карацей, яны гулялі ў гульню, і ён апісаў для Герберта, ну, то бок, для Герберта Сінклера, папярэдняга ўладальніка гэтага маёнтка, напісаў правілы гэтай гульні. Вось і ўсё. Гэта вось гэты весь абзац, асноўны сэнс вам перадаў. Заўсёды будзе як мінімум адна скрыня, якая кажа толькі праўду. А заўсёды будзе як мінімум адна скрыня, якая будзе паказваць толькі хлусню. І толькі адна скрыня мае ўнутры сябе ўзнагароду. 2 іншыя заўсёды пустыя. Добра. Так, адна, якая хлусіць, адна, якая гаворыць праўду, і адна, якая у адной будзе знаходзіцца гэты самы, як ён, узнагарода. Так, гэта скрыня, гэта белая скрыня. Так, гэта хлусня. Гэтая скрыня, гэта чорная скрыня, гэта хлусня,
Синяя скрыня мае ў сябе гемы. Синяя блакітная скрыня наша. Там от гэта даволі відавочна было. Таму што дзве хлусіла, як там сказана, як мінімум адна скрыня хлусіць, як мінімум адна скрыня гаворыць праўду, і гэта значыць, што адна скрыня можа гаварыць праўду альбо хлусіць, мы не ведаем дакладна. Трэцяе, што робіць? Трэцяе будзе альбо хлусіць, альбо гаварыць праўду. Гэта не дакладна. Гэта дзверы зачынены, у мяне ёсць 3 ключы. Так, што я магу? Я магу зрабіць сабе праход просто напрамкі. Альбо за гем вось гэты пакой выклікаць і намаляваць новыя планы, пакуль мы выцягваем у гэтым пакоі. Давайте гэта яе возьмем. На жаль, управа у мяне зачынена, таму што гэта сутыкаецца з пакоем з канферэнц-залей направа. Таму глядзім зараз яшчэ. Услівыя скрынкі. Ну, добра, што ўзнагарода ёсць. Таму што гема ў мяне не хапае. Ну, за гема я магу выцягваць, я так зразумеў. Золата я ўсё яшчэ не ўпэўнен навошта. Ну, куды я яго магу скарыстаць у гульне. Гемы выходзяць на маляванне пакояў. О, яшчэ. Маляванне планаў. Кожны раз, калі вы клікаеце на дзвер, вы намалюеце 3 плана. Ну, па тыпу пакояў. З якіх вы павінны абраць адзін у драфт сабе. Аднак, некаторыя прадметы і пакоі, якія дазволяць вам перамаляваць, калі у вас вам не падабаюцца першыя 3 опцыі. Вось гэты пакой і ёсць, які будзе перамалёўваць для нас. А вось і Герберт Сінклер, які там дзед, не дзед, ён дваюрадны дзед, па-мойму, там нешта такое нам прыходзіцца. Гэта яго маёнтак. Ну, адзін толькі пакой, і вось зараз, дзякуючы гэтаму, я магу абраць сабе... Вось, глядзіце, бачыце, мне не падабаецца набор планаў, то бок, ну, праход гэты, 3-я опцыю, я не магу сабе абраць, таму што 2 гема патрэбна мне толькі адзін. А гэты пакой скончвае для нас забег. Ну, просто тупік. І гэты пакой скончвае. 2 пакоі, якія скончваюць наш забег. Перамаляваць. Dark Room. Ён можа падайці. Ага. Зразумеў. Карацей, трэба гэтую пакой з пераключальнікамі, трэба гімназіум таксама вырубаць. Таму што Dark Room і гімназія, яны... Мне падавалася, я Dark Room выключу таксама. Ну давайте залю гэтую возьмем. Мне падаецца... Ну, мы просто губляем больш... 2 крокі мы губляем замест 1, калі ў яго заходзім. А гэта не вельмі кайфова. Купол. Купол спорт, она не на сваім месцы быццам бы выглядае. Быццам бы прыклееная. Так, малюем далей. Усё, гэта канец забега, таму што проста няма нічога больш. Ну, хоць вінчык знайшлі. Я давайте-ка гэтага, вось гэты скриншот увогуле зраблю. Нешта дзіўнае. Герб. Ну, на гэтым усё. На гэты забег скончаны, таму што адзіны праход, які ёсць у канферэнцыі, патрабуе карткі, а карткі ў мяне няма. Я нават не ведаю, не магу сабе ўявіць, дзе я магу здабыць яе. Это конец гэтага забега. Падаецца. Давайте яшчэ крокі па нашай... О, давайте, пакуль у нас крокі ёсць, я, можа быць, змагу прайсці... Оп, захавалі сабе. Трошкі крок. Я жадаю на вуліцу выйсці, паглядзець. Золото патрэбы капліцу хадзіць. О, дарэчы, пакуль у мяне крокі ёсць, я яшчэ магу набыць. Мне ж за грошыкі давайте банан. Так? Ну так, за грошыкі можна на кухні набываць рэчы. Хутчэй за ўсё для набыцця прадметаў. Ну, у розных месцах. Я вуліцу яшчэ не правяраў. Гэта не вельмі відавочная вуліца, таму што вас заўсёды запіхваюць, быццам бы вы ўжо зайшлі ў маёнтак, калі вы не азіраеце на себе назад, то вы яго можете не заўважыць, скажем так.
Я толькі не ўпэўнены, што ён дае мне тады. Угу. Нельга адчыніць. Добра, мне туды нельга. Просто маёнтак выглядае звонку вось так. Каб вы разумелі, поўнае нагромаджэнне просто рознага. Абсалютная бязглуздзіца. Я, атрымліваецца, а як я магу агледзець яшчэ? О, вось тут ёсць шлях. Байтруш, я не ведаю, пра якую схованку ты кажаш. Вау, прыгожа як. Без спойлераў, ну, калі ласка, без спойлераў. Настолькі сур'ёзна без спойлераў, што я пачну баніць за спойлеры. Окей? Таму што гэта гульня, ну, гэта тая гульня, у якой чым менш я ведаю, і чым больш я разбіраюся самастойна, тым больш я атрымліваю, гэтым, як бы, атрымліваю насалоджванне ад гульні, у гэтым яе сэнс. У тым, каб разабрацца ў рэчах і, ну, як бы, пакрыху адкрываць для сябе новае. Любыя веды, яны з'яўляюцца сілай такіх гулян. Так, тут цёмна будзе. Можа, мне патрэбна неяк мець гэта самае? Тут ёсць паходні, але я не бачу ні халеры. Я бачу паходні толькі. Цемры. І ўсё. Я 4 заходы тут зрабіў. Любыя спойлеры будуць, ну, спойлерамі, разумееш, так? То бок, ну, якраз такі цікаўнасць такіх гулян якраз такі ў тым, каб разбірацца ў рэчах. Цікава, што вось гэтая штука выглядае, быццам бы як пакой, які можна задрафціць. То бок, літаральна так жа ў маёнтку выглядаюць пакоі, якія не задрафчаны. Ну, пахожа, падобна. Не так же сама, але вельмі падобна. Забойца быў на 3-м паверсе. Ну, ладно. Зразумеў, так. Опа. Окей, ладно. Навокал маёнтка да халеры месца. 100%, ну, па тыпу... Вуліца, карацей, важная частка разгадкі гэтага маёнтка. Так, пакой. Так, з-за правілаў, якія былі Great Uncle, прадзядзька, па тыпу, прадзядзька, па правілах, якія ўсталяваў твой дзядзька, табе нельга заставацца на тэрыторыю маёнтка ўначы. На шчасце... Так. Ну, на шчасце, твае здольнасці скаунта дазволілі табе пабудаваць даволі прыемны лагер разбіць каля яго. Я думаў, што гэта ўсё лічыцца тэрыторыя маёнтка. Ну, па тыпу, эстейт гэта можа лічыцца як, ну, сам будынак, дык і наваколіна навокал яго. То бок, я думаю, мы ўсё яшчэ на тэрыторыі маёнтка. Ключ. Блін, а які там быў 9083, по-моему. Не? Блин, некий пароль был. Давайте у маёнтак збегаем, мне просто цікаво. Кай бульбу. Да і пакуль не бачна. Што гэта? Тут бункер цэлы нейкі. Бачце? У гары. Ідзем назад у маёнтак, паглядзім код у канферэнц-зале. Там сказано, што гэта код ад сейфа, але, ну, я не ўпэўнены, што за ён, карацей. Не падаецца, у мяне крокі скончацца раней, чым я дабягу туды.
9083, это то, что я увел, правильно? Я правильно его запомнил. Это не ён. Это все ж таки пароль от кода. Так. Давайте на вуліцу, яшчэ далей даследаваць вуліцу, пакуль мне крокі засталіся, апошнія. Кажаш, абсерваторыя, так? Дарэчы, вельмі дзіўны глобус, неяк зусім іншыя кантыненты. Ну, абсерваторыя, я на зоркі паглядзеў, і ўсё. Тэарэтычна я магу разварочваць гэты тэлескоп яшчэ куды-небудзь. Так. Але... О, зверху яшчэ планеты ёсць. Не. Калі хованка ёсць, то я не ведаю, пра якую ты казаў. Няхай будзе ў чаце, так. Я не ўпэўнены, што гэты код заўсёды застаецца адным і тым жа, то бок заўтра ён можа быць бескарысным ужо. Калі можна знайсці бульбу, шукай земнякі. Ага. Дапамагае. Так, для тых, хто не ведае, земнякі па-польскі гэта бульба. Так. Мне падаецца, я глядзеў усё. Пароля ад вось гэтага... О, там у канцы ёсць. Блин, вось абсурдна, так? Ну, я разумею, што гэта пазл, і як бы пофіг, тут не абавязкова вельмі лагічна рабіць некаторыя рэчы. Але, блин, ну просто пералізьце, блин, праз яго. Ну, 9083 я паспрабаваў. Я нават падрыгаў гэты замок. Не, гэта не яно. Яблыкі ёсць. І там нешта яшчэ ў канцы. Окей. Ну, мне падаецца, гэта забег на сёння ўсё, таму што пакой мы дакладна далей не адчынім. Ну, каб здаем. Вось, наваколле я бачу толькі, вось, знайшоў... Тут шмат цікавых месцаў, але мне падаецца, мне патрэбна гэты яшчэ. Яшчэ нейкія веды, і іх хутчэй ўсё прыйдзецца з маёнтка здабываць. Бурак не земняка? Не, бурак не земняка, бурак гэта бурак. І вось гэта штука яшчэ зачынена, толькі вось з ёй увогуле дзіўна, то бок у мяне... Там бачна ёсць нешта, масток, там далей праход. Але нават і ключа ніякага не ўставіць, то бок быццам бы я павінен... Што я павінен з гэтым зрабіць? Ну ладно, давайте. Конец дня. Пачынаем наступны. Але ён у зямлі. Дык зямля ў зямлі таксама. Зямля таксама земняка? Так, мы адчынілі, насамрэч, даволі салідную колькасць маёнтка. Мне падаецца, за тыя 50 хвілін, якія я дагэтуль гуляў, я нават і блізка такога не набіраў. Мне неяк усё зачынялася ў першых, там, 2-3 радках максімум. Захавацца і працягнуць. Гэта, дарэчы, адзіны спосаб захавацца ў гульне. Ну, пачынаць вы можете колькі заўгодна разоў. Я так разумею, што гульня даволі простая, калі вы ужо ведаеце, скажем так, што патрэбна рабіць. Але, ну, мне вельмі падабаецца гэты прынцып. Вось. У Outer Wilds падобныя, па тыпу вашыя веды гэта асноўная вашая сіла. А тут, у прынцыпе, нічога не змянілася ў пакоі. На вуліцу мы правяраць не будзем, давайте пакоі цягнуць. Ага, і тут мы можам адразу зачыніць сабе яго. 10 крокаў, вельмі прыемна, але не тое. Мне рэсурсы патрэбны і пазл вырашыць. Гэта таксама было бы файна. Ну, я бы ўзяў вось гэты... Блин. Давайте з пазлам, карацей. Пазл дазваляе яшчэ праход далей адчыніць. Мне патрэбны праходы пакуль што. Я так разумею, я спадзяюся, правілы не змяніліся, так? Як мінімум адна скрыня, якая гаворыць праўду, як мінімум адна скрыня, якая гаворыць няпраўду, і толькі адна скрыня, у якой ёсць узнагарода. Так. У гэтай скрыні знаходзяцца гемы, так? Дзве іншыя скрыні знаходзяцца гемы. Гэта хлусня.
Ва ўсіх 3 скрынях знаходзяцца гемы. Ну, вось гэтая правільная скрыня. Яна кажа яшчэ і праўду. Так, добра, 2 гема у нас ёсць. Пайшлі далей. Праход улева-ўправа раздзяляецца. Вось гэты брейкер, ён карысны, але я яго браць не буду. 4 залатых можна зарабіць вось у гэтым калідорчыке. Давайте бакавы вось такой раздвоены праход. Нічога тут не валяецца, не? Нататка. Дзверы ў заходнім крыле, хутчэй за ўсё, будуць зачыненыя. Так. Вось тут яшчэ. Давайте, чым больш дзвярэй мы будзем пакідаць сабе, тым больш у нас магчымасць нешта даследаваць. Outer Wilds жа, калі ведаеш, што рабіць, можна вельмі хутка прайсці. Мне падаецца, тут так жа. Ну, я маю гэта на ўвазе, то бок Outer Wilds вы праходзіце за... Калі вы ведаеце, што рабіць, а в гэтым сэнс гульні зразумець, што адбываецца. Outer Wilds, гульня, у якую вы будзеце гуляць 10 ад 10, ну, 10 ад 8, я думаю, нават залежыць ад вас, дарэчы, ну, ад вашага стыля праходжання. Каб хутка прайсці яе, вы 10-6 гадзін, можа быць, згубіце, каб зразумець усё, ну, зразумець, што вам патрэбна. Каб поўнасцю ўсё ў гульне знайсці, можа, гадзін 16-17. Я літаральна ўсе хованкі ў гульне самастойна знайшоў за гадзін 16-17. І, ну, мне падаецца, што я ўсе знайшоў. Яшчэ я не пераправяраў. Але я настолькі ў такія задніцы лез, што, мне падаецца, я праверу ўжо ўсё. Вось. І, карацей, за 16 гадзін вы можете поўнасцю ўсё гульню закрыць. Але прыкалдэс у тым, што калі вы ведаеце, што рабіць у гульне, вы правядзеце за 20 хвілін ад пачатку. Вось, 20 хвілін вам патрэбна толькі прайсці гульню. Ну, Метригорый, за 22 хвіліны, насамрэч я кажу пра 20 хвілін, ну, 22 хвіліны, але гэта неправда. Гэта не зусім праўда, таму што у канцы секцыя, якая можа цягнуцца, калі ты проста павольненька яе робіш, яна можа цягнуцца і гадзіну. То бок, ну, гейм-овер гульні можа гадзіну цягнуцца, скажем так. Але так, у гейм-овер ты трапіш у... Ну, гэта ўжо гейм-овер, ты прайшоў гульню, табе проста, скажем так, тлумачацца некаторыя дэталі, і да яго можна дабрацца за 20 хвілін. 22 хвіліны. Калі дакладна. Так, давайте-ка ўправа. Але момант так. Ну, нюанс так. Без спойлераў, я не думаю, што гэта мне зацікаўленасць, ну, цікавы момант гульні. То бок, я думаю, Blueprints падобны. Можа быць, нельга паўтарыць гэтае ж дасягненне як Outer Wilds, таму што ёсць рандомнасць, то бок, патрэбныя пакоі вы можете просто не знайсці, вам можете яны не трапіць, вам ўсё роўна прыйдзецца. Нават калі вы разгадалі ўвесь пазл, вам прыйдзецца яшчэ думаць, о, ідэальнае месца для гэтага самага, для пакояў гэтага. Давайте адключым дрэнныя пакоі, Darkroom адключыць. І вось гэта, давайте гараж уключым. Што за вак-індыкатар, я не ведаю, уключаем усё. Сістэму карткавую пакінем уключаную, я не ведаю, што за яна. Так, атрымліваецца, зараз будуць іншыя пакоі выцягвацца. Царква, запасны пакой. О, прадметы на продаж. Давайте адчынім яго, няхай будзе на мапе. Опа, гульнявы аўтамат. Што гэта у нас? Діригі Блокс. Окей. Ну, а як Морутопія? Тое ж самае. Пачакай, Морутопія... Я, дарэчы, яе не праходзіў до канца. Я ж, ну, там же ж яна па днях ідзе, наколькі памятаю, Морутопія, і яе не атрымаецца прайсці хутка, не? У любым выпадку ты павінен дні праходзіць. Так. Нагадванне працаўнікам. Пачынаючы з першага тыдня, так, of December, я забыўся, як ён будзе, студзень, так, люты. Ось, лютага. Так, выплаты усяму персаналу будзе выканана электрычна. Ну, так, гэта па тыпу. Будзе зроблена праз інтэрнет.
Ваш приход будзе... Не, давайте я прачытаю просто, таму што калі я спрабую просто прачытаць, вось пакуль чытаю, гэта перакладаць пакуль чытаю, гэта каб здальненька. Мне гэта яны фразы тут усе пабудаваны так, што патрэбна лепей прачытаць сказ. As your attendance will no longer be registered at morning roll call, it is doubly important that you do not fail to clock in and out at one of the electronic computer terminals on the estate. 2 of these terminals can be found at security, where the punch clock used to be, and in the laboratory. Any questions or concerns regarding this process should be directed, as always, to our house manager, Mrs. Babbage. Пароль терминала такі-то. Там нешта можна разглядзець, там нейкі літаркі ёсць. Карацей, глядзіце, ім патрэбна, выплаты будуць адбывацца аўтаматычна. Ім патрэбна абавязкова адзначацца на тэрміналах, якія можна знайсці ў пакоі бяспекі і ў лабараторыі. Мы гэты пакой пакуль не бачылі. Broken Sword 1, например, 2500. Дзякую вяліка. Так. Ну, добра. Пытанне з і гара, вось гэта дзіўная гара. Без? Што за халера? Это таксама вельмі дзіўная. Давайте я скриншотик зраблю. Камісіонка будзе закрыта з дня 12 до дня 16. Выбачце за любые нязручнасці. 12-16 дзень. Добра, скриншотик таксама зрабілі. Так, толькі на 2 дні ўсе прадметы на 50% танней. 20 і 21 дзень. Я так разумею, вось яна камісіонка, яку можна набыць. Можна набыць гем за 3 золотых, шейкер солью за 5, лопату за 6 і ключ за 10. Лопату. Угу. Мне з вуліцы можна будзе нешта капаць. Так. У ідэале калідор давайте, вось гэты. Нам патрэбна пакідаць як мага больш праходаў сабе, таму што інакш мы далёка не прасунемся. Зноў жа, чым больш пакою я адчыню, тым лепей. Вось гэты калідор чатырохкутнікаў, вось яго мы херакнем, давайте. За ўсе гемы, якія ў нас засталіся. Так, назад гэта кухня можна, не, я не адчыню. Ну, блин. Царква. Царква неблагі варыянт, давайте царкву возьмем. Не лишь на то, что у нас золото она будзе смактаць, але нам як мінімум будзе куды выходзіць. Ну, то бок это просты праход да пачатка. Это цудоўна, на мой погляд. І яшчэ ў мяне ёсць магчымасць купляй рыдлёўку, будзем бульбу капаць. Ідэальны варыянт, на жаль, грошай няма. Вось просто грошай няма. Былі б грошы, набыў бы рыдлёўку. І бы выкапалі ўсё. Так, гэта зачынены. Блин, што ж такі неудалы пакой, а? Давайте вось гэты возьмем. Ресурсы будуць хоць. Ну, монетку мы зараз же згубім, таму што літаральна она тут замкнутая. Мінус монета зараз будзе. Дарэчы, 4 зоркі зноў. Ну, змянілася. Змяняюцца, вось яны генеруюцца, гэтыя малюнкі. Яны змяняюцца ў сваіх пазіцыях. Мінус монетку, якую мы только што сабралі. Абсерваторыя, якую мы закрыем сабе праход. Давайте просто пусты пакой. Запасны пакой. І ён літаральна яшчэ не гатовы. Ну, то бок ён просто пусты. Воу, ключы на продажу. Ключнік. Але мне патрэбна яшчэ праход далей. Давайте пакой. Калі праходзіш кроць яго, атрымліваеш 2 крока. Пачуваеш трошки. У яе каралі не змяніліся. Ўсё яшчэ ў выглядзе паўмесяца. Так, зноў Рэддингтон. Ні халеры не змянілася тут. Ну, акрамя малюнкаў. Малюнкі на сценах заўсёды змяняюцца.
Добра, далей. Сакрэтны праход вядзе ў пакой колера на ваш выбар. А мне і нельга браць нічога, акрамя яго, каб трошки сябе трымаць. Давайте. Сакрэтны праход. Зялёныя. Так. Чырвоны ровар. Што гэта? Золотые калідоры. Гэта самае, святыя калідоры. Карацей, я магу, я так разумею, браць вось гэтых 4-5 кніг, і гэта будуць розныя пакоі. Давай, калідоры, гэта яны аранжавенькім такім адзначаны звычайна. Зялёныя пакоі я ў папярэднім забеге бачыў, тут, дарэчы, яшчэ ні разу не ўпадала, гэта аранжарэі розныя. Можна іх узяць. Ключ у гэты самы, у фіолетавы пакой, то бок у пакой адпачынку. Гэта добра, але не патрэбна. Red Rover, гэта чырвоныя пакоі, вось па тыпу як царква, але гэта звычайна дрэнныя пакоі. Ну, як бы, якія нам перашкаджаюць. Мне цікава, чаму ён тут ёсць. Блакітны ёсць, то есть блакітнага няма. Gold Sink, гэта якраз такі, куды скідаваць нам золата, то бок, ну, рынак нейкі. Золата у нас, на жаль, і так няма, так што... Давайте зялёны. Карацей, ну, зялёных не было яшчэ. І яны ўсе зялёныя будуць, так? І ў мяне няма, блін. Глядзіце, я літаральна выкарыстаў усё, ну, у мяне гемаў няма, я не магу абіраць іх нармальна. Но, але ж з-за таго, што тады бы ва ўсіх прыйшлося бы прыбраць такое, то мне прыйдзецца вось гэта. Давайте веранду, мне бесплатна яе даюць. Прыгоженька. А чаму мне нельга вось выйсці з маёнтка зараз і пасці туды, а? Так, далей. Гараж, дарэчы, 3 ключы. Мне няма чым яго адчыніць. Блін. Так, гэта тая ж самая нататка. Ну, лопату мы не забярэм. Гэта рыдлёўка там няхай будзе. Управа можна ўйсці, давайте вось управа. Комната бяспекі. Я да яе дабраўся ў свае першыя 50 хвілін за 3 дня. Комната бяспекі вельмі важная штука, але, на жаль, у мяне няма гема на яе, халера. Так, давайте вось так. Адчынім сабе ключик, хоць атрымаем яшчэ. Комната бяспекі гэта сюжэтны, я так разумею, пакой, які разней ці пазней вам выпадае, каб вы трохі даведаліся, таму што там цэлая кат-сцэна праігрываецца, каб вы разумелі. Спойлер. О! Вось гэтага не заўважыў. Можа быць яшчэ... Ууу! Косткі нейкія. +2. Можна выцягнуць яшчэ планы і грошыкі. Блін, нам трэба больш уважліва глядзець на гэта самае, на падлогу, бо вось такое зараз раптоўна знайшоў. Можна выцягнуць новы план. Альбо пакінуць як ёсць. Ну, шчыра, такія сабе пакоі. Не, давайте вось гэты пакой адпачынку. Гасцевы пакой. У мяне ёсць вось тут праход. У мяне ёсць вось тут і адзін пакой можна будзе забраць. І наперад яшчэ пакой. Я думаю, мы выцягнем. Давайте забярем тупіковы праход для адпачынку. 10 крокаў гэта да халеры. Нататка яшчэ. Синклер. Давайте я просто прочитаю по-ангельску, потом основной сенс распаведу. Just wanted to write you a quick note thanking you for the weekend. I had a thrilling time on the hunt with Lord Evanson, whose peculiar personality somewhat made up for your own absence. I also got to appreciate your new game in the billiard room. It's been ages since I've seen the billiard room in the house. I was beginning to suspect you retired the floor plan. It was well worth the wait, though, as I always enjoy your mathematical puzzles and appreciated that I didn't need to know the rules of darts to play your variation. Hoping your health improves shortly. Синклеру пра дзядзьке гэтаму напісаў ліст чел і, ну, скажем так, яны за доўгі час упершыню пагулялі ў більярд, які робіць Синклер. Синклер той яшчэ адбіты, таму што, каб вы разумелі, ён такі: мне вельмі падабаюцца твои матэматычныя пазлы, і мне вельмі падабаецца твой варыянт гэтага самага.
Твоя варыяцыя більярда. Таму што, ну, і дзякуй табе вялікі, што ў гэты раз мне не прыйшлося ведаць правіла дарца, каб гуляць у більярд. Я паглядзеў, Мурутопія 17 хвілін прайшлі. Дык гэта спідраніць альбо не? Просто ведаеш, куды ісці і ідзеш. Ну па тыпу у першы... Дык пачакай, за любога персанажа з трох? Ну, мы гаворым пра арыгінальны Мурутопія, не рэмейк. Добра, калі... Тут так, можа быць яшчэ нейкія... О, картка, ключ-картка у нас ёсць. Ідэальна, у нас ёсць ключ-картка. Тады, калі мы зараз сустрэнемся з дзвярыма, нам не заблакуюць. Трэба... Мне падаецца, гэта даволі добры забег. У нас шмат чаго ёсць карыснага. Ну, у гэтым пакоі я больш не бачу нічога. Гэта дзверы зачыненыя. Добра, у нас апошні замок на гэта сышоў. Ох, блин. Два тупиковых. Давайте его перевытягнем. Нам лепей пакінуць. Блин, незначна лепей стало. Я спадзяваўся на праход, але не атрымаў прахода. Грошыкі можна даваць. Давайте грошыкі забяром. Вось гэты. У нас тупікі атрымаліся, ў любым выпадку там атрымліваўся. О, яблык. 2 крока, тая ж сама нотатка. 5 яблыкаў, 5 бананаў, 5 апельсінаў. І 4 грошыка. Ну і далей тупік, потому что там пакой уже ёсць. Байдруш, я читаю, я кожную рыдлёўку читаю. Я гляджу на яе, вось яна. Я ведаю, што яна там. Просто кожны крок у пакоі гэта, ну, губленне крокаў. І я вось... Зараз мы пойдзем назад праз веранду, так? У мяне ж выбару няма, у мяне выбару няма. Байдруш, я читаю, я ўсё читаю. Я, ну, не, бывае... Ладно. Бывае такое, што я не прачытаю паведамленне. Вось бывае такое, што я просто прапушчу яго і не заўважу. Пачакай-ка. Яе можна было забраць, я думаў, гэта проста упрыгожванне. Я цябе не зразумеў. Я не зразумеў. Трэба браць. Я падумаў, што ты жартуеш. Я думаў, што гэта проста упрыгожванне. Я шчыра падумаў, што... І можна літаральна тут адкапаць. Манеты. Да ё-маё. Зразумеў. Окей. І тут яшчэ можна пакапацца. Охренеть. Ладно, я буду больш уважлівым наступны раз. Вярні рыдлёўку на месца. Не, маё. Па правілах, гэта будзе мой маёнтак, разумееце? Па правілах пазла мне можна насіць прадметы па маёнтку. Мне нельга іх з тэрыторыі выцягваць. Так, пачакайце-ка. Уваход. Вось гэта што? Чаму яно тут? Што гэта за Е такое? Е, і там яшчэ лінейка гэта альбо што? Штосьці не так вось з гэтым месцам, по-моему. Конкретно вось сакрэтны праход, дзе зараз знаходзіцца. 862. 5 пакояў у шырыню. Окей. Просто птушки, нічого такого. Что ты за кот такі, які не паспрабаваў пакорпацца ў вазонах з кветкамі. Мы паспрабавалі для катоў вырошчваць, карацей, гэтае самае, ну, траву, каб яны просто, ну, было б што паесці, так? Ну, пагрызці траву было ў іх. Мы спрабавалі вырошчваць. Спачатку мы спрабавалі вырошчваць іх у вазонах. Яны выкапывалі гэтыя вазоны, нахрен раскідвалі па ўсёй кватэры. Яны жралі карані вось гэтай, ну, травы. Яны зжыралі іх, яны не чакалі, пакуль яны, ну, вырасце трава. Не, яны поўнасцю, карацей, згрызалі гэтую траву. Потым перайшлі на гідрапоніку, каб хоць зямля па ўсёй хаце не была раскідана. Перайшлі на гідрапоніку, ну, па тыпу зрабілі проста на вадзе расціць. Але яны ж усё роўна, яны жыралі нахрен гэтыя карані гэтых раслінак. Вось.
Мы паспрабавалі хаваць іх у такую невялікую аранжырейку рабіць для, ну, набылі нават аранжырейку, мікрааранжырейку для раслін, каб туды паставіць, каб каты не дабраліся. Па-першае, яны нахрен даёбваліся да гэтай аранжырейкі, а па-другое, там пачала плесень заводзіцца, таму што, ну, на самой расліне пачала плесень разводзіцца, таму што там занадта сыра становіцца. Вось такая халера, блин. Так, траўка гэта не цікава, мае як выдзіраюць і ўсё. Ну вось у гэтым праблема. Так, я наогул не разумею, як можна гуляць і з чатам гаманіць, як вы гэта робіце, у сэнсе? Ну, ты маеш на увазе, як стрыміць, па тыпу, то бок тое, што робяць усе стрымеры, па тыпу размаўляць з людзьмі, пакуль гуляеш. Ты гэта маеш на увазе? Таймер пачынаецца з старт-гейм до 30-го дня, так. Угу. Але мне падавалася, што некаторыя рэчы зачынены да пэўнага дня, то бок ты не можаш у морутопе прайсці, па тыпу. У мяне ёсць варыянт абысці і выкарыстаць крокі, альбо выкарыстаць одну манетку. Манетак у нас даволі шмат, але і камісіёнка вось там. Давайте ў камісіёнку ўсё роўно патупаем. Набудзем сабе што-небудзь карыснае. Так, лопата у нас уже ёсць. Шейкер гэты. Давайте возьмем. Калі вы едзеце ежу і атрымліваеце крокі, атрымліваеце один дадатковы крок. Зразумеў. Не той, каб настолькі моцна. Шчыра, я не гэтага чакаў. Калісьці у мяне было шмат фіялак, цяпер толькі кактус мак. Маклауд. Зразумеў, кактус Маклауд. Блин, апошні з гэтых самых. Застанецца толькі апошні, так? Ну, так гэта ж трэба засяродзіцца, паглыбіцца, а тут табе пра іншую гульню нешта кажуць, я б так не змог. Гэта, скажу, не проста. Ну, па тыпу, гэта з часам з'яўляецца. Так, кожны дзень, калі мы атрымліваем 8 ранг, мы атрымліваем сабе ежу. Браць, не браць яго. Гэты пакой мы, на жаль, не можам адчыніць, так? Можна перароліць яшчэ, але гэта не настолькі крытычна. Давайте вось абедзеную гэтую зробім сабе. Зойдзем у яе. Але раз'ем, можа быць, тут будзе гэта самае, скрыначка. Скрыначкі апынулася просто радаваць нас. Наконт засяродзіцца, яно патрабуе ўвагі, так? Але, зноў жа, гэта як і любыя рэчы. Не ведаю, у мяне ў пэўны момант я лаўлю сябе на думцы, што калі я гуляюся, ну, гэта яшчэ да стрымоў было, што я не вельмі засяроджана гуляюся. То бок я ўжо раблю штосьці, гэта раблю амаль на аўтамаце, так? А калі ты на аўтамаце штосьці робіш, то ты маеш вольны час, каб яшчэ над чымсьці падумаць. А калі у тебе ёсць шанс на чымсьці падумаць, ты можаш гэтым пазаймацца. А калі прызвычаешся і гэта рабіць, то можаш рабіць яшчэ дадатковую рэч. То бок, па тыпу, у тебе атрымліваецца не вельмі напружваючыся гэта рабіць, амаль не думаючы аб гэтым. І калі ты амаль аб гэтым не думаеш, ты можаш дадаць наверх яшчэ адну рэч, якую ты можаш рабіць, амаль не задумаючыся, і гэтак далей. Ну, вось. І як бы засяроджаныя, ну, на гульне, але зноў жа, я скажу, што я не настолькі добра, ну, на стрыме заўсёды не настолькі паглыблена гуляеш, як гуляеш адзін. Калі ты вельмі ажадаеш паглыбіцца, проста знікнуць у гульне, то лепей гуляць усё ж такі аднаму. Вось. Без чата, таму што чат перабівае, плюс яшчэ ты думаеш аб тым, што ты будзеш казаць. Ну, вось такое. Мяне ратуе, што я яшчэ і... Блін, мы зараз прайграем. Перакидываем планы. Заля. Заля нас выратуе зараз. 7 дзвярэй. 7 зачыненых дзвярэй. Халера, я вось гэта не прадумаў. 7 зачыненых дзвярэй, 7 зачыненых дзвярэй. Гэта значыць, што я ж нікуды не выберуся. Без ключа. Цудоўна. А чаму рэнна? А дзе я ключы возьму вам? У камісіёнцы... О, у камісіёнцы там, по-моему, ключы можна набываць, але мне падаецца, яны супер дарагія там, не? Знайшлі аленьку, так. Я, дарэчы, блин, мне цікава, што... Усё яшчэ цікава, што будзе калі аленьку. Блин, грошай не хапае.
Ой, блін, падаецца, гэта канец. Раптоўна у нас ран скончыўся неяк. Давайте яшчэ раз пройдземся, у нас крокі ёсць. Давайте пройдземся па пакоях. Уважліва паглядзім іх. Можа быць, мы монетку нейкую прапусцілі дзесьці. Это цепочка ланцужок это скончваецца, а потым атрымаць нейкую псіхічную хваробу і канец. Ну так, не, гэта ланцужок, ён не бясконцы, зразумела, таму што на кожную вось гэтую рэч вы як бы губляеце частку свайго розуму. Ну то блин, гучала-то як губляеце частку свайго розуму. Вы як бы канцэнтруецеся на некалькіх рэчах адначасова, і вы не можаце добра рабіць дзве рэчы адначасова. Мультытаскінгу вось гэтаму складанаму я навучыўся шчыра ад ДНД. Таму што калі вы ГМ, вам прыходзіцца шмат рэчаў рабіць адначасова. Вам патрэбна думаць аб тым, што будзе потым. Вам патрэбна думаць аб тым, каб гэта было цікава. Вы павінны імправізаваць на месцы, пры гэтым адказваць на пытанні і трымаць у галаве, што робяць гульцы і правілы гульні. Вам патрэбна да халеры трымаць у галаве падчас гульні. Ну, калі вы ГМ, калі вы жадаеце, каб гэта было, ну, ведаеце, больш, я не ведаю, як гэта слово падабраць нават пад гэта, каб гэта плыня захоўвалася, разумееце, гульні, каб яно не спынялася. Ну, ось, і гэта складана. Мы, у прынцыпе, за гэта забегу не атрымалі новай інфармацыі, нейкіх кодаў альбо чагосьці. У нас вельмі добра шоў забег. У нас ёсць шмат прадметаў карысных. Ключ-картка ёсць, але не было куды выкарыстаць. О, рыдлёўка. Давайте паспрабуем, можа, у наваколлі пашукаць, што пакапаць рыдлёўкай. Можа, мы сабе штосьці здабудзем. Давайте я гляджу, просто сад тут перакапаю, карацей. Усё яшчэ нельга. Не бачу. Перенапруживание мозга. Ну, может быть, может быть. Я не жадаю проверять. Я настолько далеко, спадзяюсь, не зайду. Дарэчы, можа быць, заўтра і паслязаўтра. Сёння у нас серада? Сёння у нас серада, по-моему, так? Заўтра і паслязаўтра у мяне выходныя. Ну, тут у Польшы выходныя. 2 дні і плюс выходныя. У мяне ёсць планы на выходныя, але не на ўсе. І адзін з іх гэтых планаў гэта якраз такі ДНД, сесію правесці. Я думаю, што я, можа быць, адзін са стрымоў альбо ў чацвер, альбо ў пятніцу зладжу доўгім наўмысна. І ў ім, можа быць, мы не толькі пагуляем у гульню, і я просто на стрыме параблю, альбо пераклад параблю. Мне там ёсць, што я зараз мірагаловага займаюся. Я, блин, тут у цемры ні халер не бачу, мне вельмі цікава, таму што, ну, не можа быць, каб тут нічога не было, правильно? Так, не бачу ні халера. Альбо я буду рыхтаваць гульню па ДНД на гэтым стрыме. Я не ўпэўнены, які дзень яшчэ, таму што мне трэба вызначыцца, мне трэба выходзіць на вуліцу часцей, ведаеце, таму будзе адзін дзень, у які я спецыяльна пайду хадзіць па вуліцы. Ой, я занадта шмат сиджу дома. О, патушечка. Але у іншы дзень я хутчэй за ўсё такое зладжу. Калі будзе настрой. Паглядзім. Я наогул не разумею, як ты геймастары не шызануліся, бо я зараз гуляю з пастарам, які вядзе... З пастарам? Окей. Які вядзе 3 гульні, і яшчэ сам гуляю ў адной. Не, ну, 3 гульні весці. Я скажу, што... Ну, блин, гэта трэба паглядзець, як я гульні рыхтую. Весці гульню складана, ну, па тыпу, у моманце ў гульні. Рыхтавацца, калі ты маеш досвед, рыхтавацца не складана. Весці гульню можа быць складана, асабісце ў пачатку. Гэта вельмі вялікая халера, за якой патрэбна шмат сачыць. Але калі у вас шмат нататак, гэта, ведаеце, як канферэнцыю весці. Вось, ну, чалавек, які на канферэнцыі выступае і адказвае на пытанне. Вось такое прыкладна. Я думаю, што гэта прыкладна аднаго ўзроўня штукі. То бок ты ведаеш, ты можаш падрыхтавацца толькі часткова, але поўнасцю ты гатовы не будзеш да ўсяго ніколі. Ну, тут, ну, і мне гэта штука нічога не скажа. Лагеры гэтым. І я паспрабую, ну, і код той мне нічога не скажа, так? Я ж не змагу яго адчыніць просто так. Ну, нового кода мы, акрамя 9.083, не атрымалі, правильно?
Не. Ну и ладно, конец забега, давайте. Новый забег попробуем. Пачакайце-ка. Абсерваторыю я зараз не адкрываў. О, абсерваторыі гэта фіксаваны анлок. Абсерваторыі будуць з кожным разам, калі я цягну абсерваторыю, гэта не будзе з кожным разам, гэта паміж забегамі маё паляпшэнне. Вау, это круто. Добра, давайте наступны дзень. Просто с пастором. Но я подумал, что это аутозамена, потому что пасторы мне такие, ты докладно у ДНД ты докладно не у секте, а? Ты упевнений, что ты у ДНД гуляешь, а? Дом про пастора. Так. Наконт асоб трымаць у галаве, ведаеш, у мяне ёсць хітрыкі, я жадаў зрабіць для, стрым па ДНД, і якраз таки ён быў, дарэчы, наконт падрыхтоўкі, але бы я рыхтаваў абстрактную нейкую гульню і тлумачыў бы свае хітрыкі. Вось. Справа ў тым, што не патрэбна трымаць асобу ў галаве. Каб трымаць шмат асоб у галаве, патрэбна, ведаеце, проста глядзець фільмы, гуляць у гульні і гэтак далей. Блин, карацей, гэта спойлер для маіх гульцоў, але, трохі спойлер для маіх гульцоў, але ёсць у мяне падыход, з якім я ствараю персанажаў і трымаю іх розныя характары. У мяне не заўсёды атрымліваецца іх адыгрываць, нягледзячы на то, што ў іх ёсць характар у персанажа, але я не адчуваю, што я гатовы зараз граць, як адыгрываць гэтага персанажа. Вось, я там час ад часу просто кажу, што гэты персанаж сказаў вось гэта, ён такі зацікавіўся. Але не кажу, як ён кажа. Калі я ў настрою адыгрываць, я адыгрываю. Калі я не ў настрою адыгрываць, я не адыгрываю. Вось, пры гэтым гэта можа вызначыцца літаральна ў моманце. Такі, мне падавалася, зараз я адыграю, як нехрен час ад часу адыгрываць атрымліваецца персанажаў, не задумваючыся нават. А час ад часу гэта патрабуе нейкай проста невераемнай энергіі ад сябе і проста не ідзе. Так, калідор, нічога такога. Зноў будуар, пакой. У будуары я нічога не цікавы. Ён увогуле, по-моему, мне падаецца, мне не дае. Давайте пакой, адпачынку, так? Каб яшчэ далей калідор ішоў. Мае гульцы ведаюць, што я стрымлю? Адзін з маіх гульцоў гэта жонка. Таму яна дакладна ведае. Я ведаю, што ў чаце час ад часу з'яўляецца яшчэ 2 гульца. Ось. Так што, як мінімум 3 гульца. Гэта з 4. Атрымліваецца, не, яны заходзяць на мае стрымы, так. Яны не заўсёды іх глядзяць, далёка не заўсёды, але я ведаю, што глядзяць час ад часу. Так, добра, дайсік знайшлі. Дайсік, канешне, карысная рэч. Так, тут ключ. Давайте вось гэты... Не, гэты пакой адразу заблакуе нам поўнасцю, так? Давайте вось такі возьмем. Далей, каб працяг быў. Ключ. І тут больш не... Мне падаецца, тут гэта замяняецца, на іншая была. Ладно. Так, і мы, атрымліваецца... калідор толькі ўправа нас увядзе. Мне падаецца, патрэбна вось гэта і зачыняць, таму што тут, калідор не значна нам дапаможа. Альбо 2 прадметы. 2 прадметы, альбо брейкер вось гэты. Это складана. Для тых, хто не ведае, можа быць, далучыўся не так даўно. Мы гуляем у Blueprints. Нашая мэта знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым доме. Дом будуецца кожны дзень па новай, і мы абіраем з 3 пакояў, які пакой будзе наступным. І также гэтым карысталіся, гэта не, гэта па тыпу так пабудаваны маёнтак, ён перабудоўваецца. І мы можам браць сабе пакой, які даюць нам, гэта рагалік у гэты момант. Гэта адначасова як бы пазл і рагалік. І так, мне тады, калі я брейкера возьму, гэта выключыць непатрэбныя пакоі, і я даволі рана ў забеге. Гэта можа быць супер карысна. Прадметы таксама карысныя, але тут як трапіць. Што за індыкатары, я ўсё яшчэ не разумею. Так. Гараж я жадаю, бо мне цікава, што за ён. Вак індыкатары, блин. Ведаць бы, што такое VAC Indicators, вось гэтая халера, таму што яны проста ёсць, і навошта яны? Я іх уключаю кожны раз.
О, пакой, блин. Пакой бяспекі. На жаль, не магу сабе яго забраць. Давайте вось гэта. Хоць гем забярэм. Нам гемаў трэба... Я вельмі неправільна раблю, мне патрэбна вось гэтыя драгацэнныя камяні карысныя забіраць абавязкова, набіраць іх у пачатку, таму што за іх вельмі важныя пакоі начыняюцца. Вось. Так. Так, у меня тут одна дверь засталась тут. Улева ідзем. Злева знізу у мяне мапа, і я вырашаю, куды мне ісці. Я магу сабе выцягнуць, ну, камісіёнку гэтую не збіраюся я зараз цягнуць, бо у меня грошай няма і мне праходу патрэбныя, значна больш праходу. Я магу ўзяць 4 залатых, альбо просто зрабіць сабе 2 праходы. Давайте 2 праходы зробім. Менш шансаў запароть забег. Так, ну это зноў наконт таго, што дзверы могуць быць зачынены. І вось як мне не пашчасціла. У гэтым пакоі можна сабе атрымаць яшчэ прадметаў. Давайте так і зробім. Альбо 2 прадмета ў клозеце гэтым. Давайте 2 прадмета ў клозеце. Яшчэ один дайсик, яшчэ один ключик. Ну, не настолькі круто, таму што тут можа быць прадмет, і дагэтуль нам трапляла, напрыклад, абутак. Мне цікава, колькі такіх прадметаў у гульне ўвогуле. Ох, блин, мы наближаемся до такого моменту, што можем зараз раптоўна і скончыцца. Так, грошики. Так, і у калідор далей. Сакрэтны праход за гем. Не, давайте не будем сакрэтны праход, таму што там гем, за гем прыйдзецца яшчэ хутчэй за ўсё цягнуць. Так, просто калідор, зачынены праход, і у нас... Ну, а толькі один варыянт, насамрэч, каб працягваць гульню... А, не, пачакайце-ка, у мяне ёсць яшчэ один праход, я нешта яго праігнараваў. У мяне быў праход наперад. Ну тады, не, ўсё роўна тады, гэта вось гэты варыянт толькі ён. Зноў нашае правіла гульні, 3 скрыні. Знайшлі. 3 скрыні, адна хлусіць, адна, як мінімум адна хлусіць, як мінімум адна кажа праўду, і толькі ў адной ёсць узнагарода. Гэта скрыня, чорная скрыня, неправда, хлусіць. Гэта скрыня, блакітная скрыня, верым толькі 3 скрыні, значыць. Скрыня, якая кажа, што яна чорная, мае ў сябе гемы. Вось гэтая скрыня. Добра, 2 гема, гэта цудоўна. Дворык. Давайте перавыцягнем. Мне не вельмі патрэбна гэта, а іншае мне не падыходзіць. Так. Пакоі для малявання. Давайте яго. Давайте яго. Хоць ён і за гемы быў. Нічога ў ім няма, літаральна просто карыснага. Перамалёўка. Dark Room. Пачакайце-ка, я ўжо выключыў Dark Room. Я думаў, што яго я выключыў. Я думаў, ён не з'явіцца ўвогуле. Нам, дарэчы, патрэбна гэты Dark Room для праходаў. У ім святло вырубілася. У Dark Room. Окей. Давайте лево выцягнем. Я не бачу, што я выцягваю. І там за гемы ёсць. Ну, давайте я вось гэта возьму за гем один. Я не ведаю, што я там выцягнуў. О, гараж выцягнуў. Чтоб ён не рабіў. У гаражы 3 ключа. Это вось яны вісяць. І тут нешта. Выхад адчыніўся. О, вам справа зверху не вельмі бачна гэты самае. За ўзнагарод вам не вельмі бачна, іх крыху прыпушчу. Я зараз зразумеў. Ну як зразумеў, мне тут падказалі. Ну, я магу вниз. Не аватаркі, калі ласка, а спіс лідараў. Спіс лідараў пойдзе крыху ніжэй, вось сюды, каб вы бачылі мае рэсурсы, бо яны важны для гульні. Гэта выхад літаральна у мясцовасць. Я магу далей агледзець. Гэта круто. Так. Гэта нешта новенькае. Гараж. Яшчэ што-небудзь ёсць? Не, мне падаецца, нічога больш няма.
О, почекайте-ка. У меня есть... Тут есть штука. Зараз, почекайте, мне потрібен час. Інтэрнэт не дапамагае з тым, што такое VAC. Я думаю, што гэта штосьці ўнутранае. Мы толькі расшифраванне гэтага не знайшлі. Так, где моя там подставочка под телефон? Зараз вам будзе. Дайте час. На жаль, хутка гэта не наладжваецца. Мне і не заўсёды каты укладваюцца куды-небудзь, дзе я магу паставіць камеру нормально. Так. Зараз. Займаюся наладамі. Бо я раблю гэта праз телефон, а як вы разумееце, я не магу просто пакінуць телефон сабе заўсёды як камеру. Его просто так не трымаецца. Так. Такая смешная. Я зараз вам уключу. Зараз такая уже смешная, кабзда. Головне, каб не збегла. Так. А дзе яна? Чо яна? Што? А, вось вам павінна зараз з'явіцца. Зараз я вам адладжу. На жаль, у мяне зламаўся гэта самае прадпрагляд у Basic, звычайна, блін. На жаль, яна яшчэ, ну, яшчэ мінус. Яна бача экран телефона, я можу напружваць вам трошки. Ось. Гештальт про гараж, ну, даволі важна, тому що... Так, зараз я камеру яшчэ, ну, трошки. Каб трохи больш бачна было. Гараж мы знайшлі гэта цудоўна, таму што, па-першае, я ведаю, што за гараж, я яго ўключыў, і зараз я магу выйсці на тэрыторыю. Я не ведаў, што можна выйсці яшчэ кудысьці з яго. Бачыце, я яго адчыніў, так? І гэта мы на вуліцы атрымліваецца, і гэта ачму ранейша. На жаль, я... Блін, давайте я выключу яшчэ аватарку сваю. Ну, ўжо мне падвісла, але я магу хаця бы выключаць некаторыя аб'екты. Добра, што... Ну, хаця бы так. Так, куды гэта вядзе? А гэта далёка і не вядзе. Я думаў, што гэта цэлы шлях будзе тут, а тут насамрэч нічога. А, я про ту старую гульню з гонкамі, дзе не мог выйграць з гаражу. Про драйвер. А, пачакайце, вось шлях. Я могу хадзіць. Ну так, з драйвером такая халера была, так. Нарэшце мы у двух гульнях адразу зачынілі гештальт наконт гаража. А я магу адчыніць яго на зусім, каб гэтая штука была адчынена заўсёды? Опа. Заходня... Яны гэта перманентны анлок. Заўсёды можна будзе зараз хадзіць у левы бок. Добра, аглядаем далей тэрыторыю тады маёнтка. Яна там заснула? Не, яна там нешта мушкаецца. Столовка. Блин, я могу вам... Не, я нажали вам... Это один из найлепшых ракурсов, які я могу вам зробити. Можу трошки опустить камеру. Разом со столом. Оп. Ось так. Бо вам там трошки перешкоджаю. Давай. О. Ідеальний кадр на... Штуку зверху я прибрать не могу, коли что, ведаете. Ну, там яна просто висит, як частка домика. Хотя, нога.
Я пачинаю куды-нибудь тузать, мне пытается Фрейз бежить, так что... Воу, я могу задрафтить покой. Сёння можна будзе адкапваць больше рэчаў. Сховішча. Будзе... як гэта? Выратуе вас ад наступных негатыўных эфектаў наступных 3 пакояў. Давайте яго. Бомбасховішча. Бункер, карацей. Тут ім можна нешта яшчэ знайсці? Тут жа павінны быць запасы ежы, нешта такое. У ім. Я ў гэта самае, у Lost Dark, Longest Dark перагуляў. Time Lock Safe. Тэрмінал нейкі стары. Нататка. Заставайся там, дзе ты зараз. Given that the Red Guard is due tomorrow, we've agreed with your plan and have disabled remote access to the other terminals and have sealed the network mainframe. Regardless of the danger, I'm still not willing to risk removing shelter from the draft wall while the 3 of you are down there. Our best bet is to sit tight and hope for a little bit of luck. Там солодка такая, поглядите. Поглядите на яе. Блин, я зараз... Магчыма, горш зрабіў. Не, вось, нормально. Сочыць? Сочыць усё яшчэ. Той Фінч сядзіць. Ну? Всё. Збегла. Ну, выбачце. Кончылася. Было ненадоўга. Выключу. Верну аватарку пакуль. Калі хтосьці з катоў куды-небудзь прыйдзе, то я вам абавязкова включу назад. Глядзіце, чорная ахова. Так. Чорная трывога. Будзе да заўтра. Мы дамовіліся з тваім планам і выключылі доступы. Гэты тэрмінал можа быць своеасаблівым, ён можа быць толькі адсюль даступны, так? Так, уведзіце Enter. Ховішча. Time Lock Safe. Што гэта такое? Time Lock Safe может быть адчынены, калі вы выставіце дату адчынення і час. Вы можете выкарыстоўваць любую дату і час, пакуль яны як мінімум 1 гадзіну ў будучыні. Калі ён адчыніцца, ён будзе даступны адчыненым на наступныя 4 гадзіны. Выставіць. Калі ласка, выставіць дату. Павінна быць як мінімум 1 гадзіна наперадзе. А які зараз дзень? Так. Давайте спачатку я пашукаю, трэба даведацца час перад тым, як яго выставляць. Манітор радыяцыі. Так. Інфармацыя аб гэтай самай радыяцыі навокал. Так, якія могуць падскокваць падчас выконвання эксперыментаў у лабараторыі Маунт-Холлі, то бок, ну, будынка гэтага. Калі значэнне вышэй за 12 U-зіверта, я не памятаю, U гэта па тыпу наадварот наназіверта, альбо, не, наназіверты гэта талер нейкая. Не ўпэўнены, што за колькі зівертаў, U-зівертаў, альбо вышэй, пратакол бяспекі будзе ініцыяваны, і ўсе дзверы ў доме будуць аўтаматычна зачынены. Бягучы ўзровень 0,07 U-зіверта. Добра. Эксперымент у лабараторыі трэба праводзіць асцярожна. Пароль тэрмінала 9083. Неправільны пароль. Які ж пароль ад тэрміналу тады? Нам трэба ведаць пароль ад тэрмінала. Окей, добра. Гэта штосьці. У нас ёсць сейф, у нас ёсць тэрмінал. Гэта рэчы, якія нам патрэбна даведацца. Ну, калі збярэм інфармацыю, то збярэм інфармацыю.
і час. Самае важнае даведацца зараз бягучы дзень і час. Які дзень? У які дзень мы прыбылі? Сёння трэці дзень, так? Трэці дзень. Ведаць бы дзень, калі мы прыбылі сюды. Просто можа быць дзень днём можа лічыцца... Тут не, у гэтым не напісана, так? Я не ўпэўнены, блин, а як мне гэта вызначыць? У гульне ў самым пачатку, кажацца, гаворыцца дзень, ну, па тыпу дата ў завяшчанні, але гэта не павінна быць дата, у якую прыбывае, ну, наш галоўны герой. Гэта будзе абсурдна, што ён у той же самы дзень прыбыў. Час можна пагледзець на гадзінніках, то бок, ну, мы з гадзіннікам можам даць рады. Пры гэтым на ўваходзе літаральна ёсць гадзіннік. Так што, ў прынцыпе, мы можам адчыніць сейф у бункеры, ведаючы просто дату, і праз гадзіну ён адчыніцца самастойна, так? Окей. Ну, нам застаецца толькі пакуль цягнуць далей пакоі. Я выключыў там святло. Я думаў, што гэтыя пакоі не будуць, ну, будуць па-іншаму трошкі працаваць. Я думаю, Darkroom можна дакладна ўключаць назад. Ён нічога не робіць. Мікра. Гэта мікра. Мікразіверты. Добра, дзякую вялікі. Так, Darkroom уключаем назад. Давайте заценим, як выглядае Darkroom ужо со святлом. До речі, у нас... ну ось там спокойно мы гэта прайшлі. У нас месца адпачынку адсутнічае якое-небудзь, так? Ну і дзякуючы гаражу, атрымліваецца, нам не толькі патрэбна кожны раз адчыняць гараж. Мы зараз ужо на зусім атрымалі сабе праход на заходнюю частку маёнтка. Можна, магчыма, тое ж самае зрабіць з усходняй часткай. То бок мы той же гараж атрымліваем сабе ў пэўны момант. І мы малайчынкі. У яго нешта напісана там, але я не магу наблізіць. На фото. Бачыце вось тут? Там ёсць на фото, у Darkroom ёсць яшчэ інфармацыя нейкая. Так, гэта вось звонку. Так, HS, гэта Герберт Сінклер, гэта пра дзядзька. Запытаў яшчэ адно раздрукаванне яго Ladyship. Of her Ladyship. Яе, ну, па тыпу, кагосьці, жанчыны ў сэнсе, ну, жонкі, можа. Мне падаецца, магчыма, для аднаго з яе пакояў у заходнім крыле. Таксама, як і павялічанае раздрукаванне закрытай фатаграфіі. Ён сказаў, што апошняе даследаванне было занадта... Ну, апошняе фото было занадта цёмнае. Так што будьце асцярожныя. Было цёмна. А ты што такое? Рычаг зламаны. Фото. Зноў фото, гэта яго жонка, я так разумею. Там ледзі якая-небудзь. Не памятаю. Фото. Вось яна зноў, каля тэрмінала. Ёсць што-небудзь на фото зараз? Не. Пакаёўкі, але ззаду яшчэ хтосьці ёсць нейкі. Не, пачакайце, гэта рука просто. Думаю, там яшчэ чалавек. Дрэнна бачна. Па-іншаму зробленае. Так, яшчэ фото. Зноў жа, па-рознаму праяўлены адны і тыя ж фото. Тинка-ко фото. Фото зроблена ў ваннай. Навошта? Ну, я як бы разумею, селфачы рабіць. О, там нешта напісана на дрэве выцарапана. Так, это трэба запомніць. І ўсё. Окей, Darkroom не такі просты, як падаецца.
Вольскі? Не. Мясцовы нейкі. Управа. Царква. Блін, я зараз сабе так тупік зраблю. Блін, як же дрэнна. Давайте перекинем. Обсерватория. Ну, давайте обсерваторию. Обсерватория, я так разумею, на зусім робить анлок. О, а гэта што? Вередні раз не было. Гэта у нас што? Так. Мапа... Так. Глядзім. Яна ад трэцяга пакоя знізу справа, і калі прайсці, вось так. Гэта вось у гэтым пакоі нешта. Але я так разумею, мне патрэбна паўтарыць шлях. Ну, у любым выпадку, насамрэч, просто трапіць вось у гэты пакой. Каб яго трапіць, будзе тая яшчэ задача, бо у мяне пакой... У мяне вельмі дрэнна выцягнутыя пакоі. Ну ладно, покрутили. Давайте это самое развернем. Телескоп. А, не, почекайте, телескоп уже наладжены. Что там у нас с зорками телескоп? 2 зорки. Близнюки. На ўваходзе дадалося 2 куфара. Гэта добра. Ідзем зараз насамрэч до ўвахода. Просто забіваем на ўсё, ідзем до ўвахода. Так, мне налево патрэбна. У нас рыдлёўка ёсць, у гэтым забеге няма. Нам рыдлёўку патрэбна здабываць па новай. Яна там у першы дзень знайшлася просто па дарозе. Так, 2 куфара дадалося, вось яны. Раз. Калёска, скажи мне, што у тебе там да халеры ўсяго. Ну, ўжо вельмі няблага. 1 гем, гэта моцна. І яшчэ ключы, дарэчы. О, яшчэ гемы. Ну, у мяне ёсць шансы зараз. Таму што, глядзіце, у мяне ёсць толькі 1 пакой, 1 дзвер, і ад яе зараз усё залежыць. Калі мне выпадзе не тое, то гэта ўсё. Ну, гэты забег таксама скончваецца. Тут просто. Выбару няма, ёсць толькі царква. Гэта адзіны варыянт, які я магу сабе дазволіць. Дарэчы, бункер мяне павінен абараніць ад гэтага эфекта чырвонага тут. Так што, ў прынцыпе, вельмі няблага. Царква ёсць. І... Толькі адзін варыянт таксама. Блін, ёсць верагодна, што ўсё ж такі... Усё яшчэ запарваецца, усё яшчэ не тое, што патрэбна, выцягваецца. О, молот. А што ты робіш? Можна збіваць замкі на закрытых гэтых самых сундуках. Рыдлёўкі, на жаль, няма, мы не можам адкапаць гэтыя. Ідзем далей. Більярдная. Гэта адзіны пакой, які нам падыдзе. Нам патрэбна ўлева загарнуць, таму што, бачыце, мы зараз упрэмся ў сцяну там, і далей не пройдзем. Нам більярдная будзе. А на плоце замок збіць? Я думаю, не, там толькі канкрэтна на ім напісана, што ён можа збіваць замкі толькі з гэтых самых. Як яны? Замкі толькі са скрынак. Скрыначкі нашы. Вось. А скрыначак не той, каб шмат іх, ні далёка не бясконца. Это, скажем так, просто рэч, якая сэканоміць нам ключы. Блакітная на тройцы, бачыце, чамусьці. Тройка, і я не памятаю, правілы дарца. Хто памятае, зараз абсалютна не звязаная рэч, абсалютна зараз нават загуглю. Калі памятаеце, па правілах дарца вось гэта што? Ну, гэтая зона вось блізкая. Наколькі яна павялічвае? Яна літаральна каштуе 3? Альбо яно x2, то бок па тыпу 6 пунктаў будзе тады. Я не памятаю, давайте-ка я зазірну. Правілы дарца. Darts rules. Так, во, ёсць адразу. А, не, просто столькі ж, колькі на зоне гэтай. То бок гэта просто 3. Атрымліваецца блакітненькім адзначана. Окей. Цікава, чаму гэта важна. Тут
Лічба 3 просто ёсць. Сёння ты даведаўся, што ударца её правіла. Так, і ударца её правіла, глядзі. Насамрэч усё даволі проста. Не, пачакайце-ка, не, я не памятаю самага важнага. Там, па-моему, патрэбна выбіць толькі пэўную колькасць пунктаў і не больш за іх. Альбо патрэбна выбіць як мага больш пунктаў. Ну, калі правіла выбіць як мага больш пунктаў, таму што, па-моему, гэта адзін з варыянтаў, як можна гуляць. Ну, мы так гулялі па такіх правілах. Ударца ёсць зоны. Оп, чакайце-ка, на гэта можна націскаць. 7. Чакай-ка, 3. Это можно натискать все. 5. Не. Почекайте-ка. Так, 3. 7 плюс 5. Это 12. 15 плюс... Карацей, гэтыя зоны яны адзначаюць, калі ў цябе зараз я спецыяльна рэсетну пазл і патлумачу, я зразумеў аб чым пазл. Гэтая зона, вось канкрэтная зона, калі ў яе трапіць дарцінай, то можна зарабіць 3 пункта. То бок ты атрымліваеш 3 пункта, калі сюды трапляеш. Калі трапіць вось у гэтую частку, то ты атрымліваеш, па-моему, x2, то бок ты атрымліваеш 6 пунктаў. Зараз я спецыяльна правіла гляджу. Гэта падвоевае, па-моему. Не, гэта патроевае. Кола унутранае вось гэта, яно патроевая колькасць пунктаў. То бок калі сюды трапіць, то ты атрымаеш 9 пунктаў. Потым ідзе зноў гэтая зона, вось гэтая зона, у якой ты атрымліваеш толькі 3 пункта. А потым ідзе знешняя зона, самая вось кола ўсё гэта. Ты будзеш падвоеныя пункты атрымліваць. У выніку ты глядзіш на лічбу, якая навокал, глядзіш, на якую зону ты трапіў, і тады яно падвоюецца. У цэнтры знаходзіцца адні з самых дарагіх карацей пунктаў. Знешняе кола ўнутры яно дае 25 пунктаў, а самы цэнтр Bullseye яно дае 50 пунктаў. Вось, цэнтр 50 пунктаў. У выніку, по-моему, у некаторых... Зараз, ты, хто гуляюць у Darks і ведаюць, мне падавалася, у Darkсе ёсць яшчэ як падобнае на правіла, што па тыпу ты павінен набраць як мага больш пунктаў, але не больш за пэўнае. То бок, калі ты дасягаеш там, калі бы было, для таго, каб было цікавей, там ёсць нейкае правіла, мне падавалася, я не ведаю, можа, зараз яго прыдумваю. Але калі яно ёсць, гэта круто, калі няма, то неблага было бы дадаць. Карацей, што нельга набіраць безапоўную колькасць пунктаў, то бок ты павінен выбіць роўна пэўную колькасць пунктаў, максімальная з іх, але не перабраць гэтую колькасць пунктаў. Таму што калі ты перабярэш, то прайграеш. І тады ўжо з'яўляецца шмат стратэгій, як перамагаць. Таму што тэхнічна, самае вялікае, як вы можаце зарабляць, гэта не ў кропку вось гэту цэнтральную трапляць, а трапляць у 20-ку і вось сюды. Бачыце, вось у гэтае месца, вось у гэтым у гэты сегмент. Ён дае найбольшую колькасць пунктаў насамрэч, не самы цэнтр. Вось такая штука. Ладно, так, у нас троечка. Тройка, атрымліваецца тройка, будзе тройка проста. Потым мы складваем. Тут у нас атрымліваецца 5 плюс 7, гэта будзе 12. Я ціскаю просто 12. Тут у нас 15 плюс 7, але 7 патроенае, так? 7 на 3. 7 на 3, гэта 14, 21 плюс 15. Гэта 36. 36 гэта у нас падвоенае 18 атрымліваецца, так? Падвоенае 18. Я ж не магу на сегмент націснуць. Не, ён рэсеціць тады. 3. 12. Не, я не зразумеў тады, як гэта працуе. 36. Ну, яно атрымліваецца 36. Каб мне атрымаць 36, мне патрэбна альбо 3 разы по 12, альбо 2 разы по 18. 12 давайте. Не. І на гэтай штуке я націскаць не магу. А як мне тады яго... А як я павінен яго датыркаць да канца? Так. Я думаю, я разгадаў пазл. На 2 першых кропках я зразумеў, а далей для мяне не зразумела. «15 плюс 3». Ну, на x3 на семерце. Так, ну давайте просто 15 натисну. Не, рассадится.
12. Просто, ну, я на той же булзай не могу натиснуть. Мне потрібно неяк. Ну, варіантів так-то не шмат. Ну, реально, то бок. А, не, почекайте-ка. 36 это 18 на 2, это 36, правильно же? Так, это 36. 12 на 3, гэта таксама 36. Ну, по ідэі, я павінен тыркнуць альбо вось сюды, альбо вось сюды. А што, калі гэта двухслойная штука і па тыпу 12 плюс 18 мы робім і атрымліваем сабе 30. Каб атрымаць 30, мы павінны 3 разы 10 зарабіць, так? Давайте десятку паспрабую. Не, гэта рассеціць. Блин. Мне падавалася, я зразумеў сэнс пазла. Узяць по модулю? Да, а давай паспрабуем. Ну, давай. Так, 3, 12. Гэта у нас 36, атрымліваецца 9. Бяром по модулю. А не, пачакай, як оно можа быць по модулю, калі 12 падышло? Гэта правіла не павінна, ну, працаваць, таму што тады бы 12 мы не атрымалі. Не, штосьці яшчэ, ну, не хапае нейкая кавалка. Я подумаў, што я зразумеў пазл, але ён не складваецца тады далей. Наступны крок не зразумела мне. Окей. Ладно, я пакіну яго на потым яшчэ, трэба падумаць. Пакой рампус рум. Ты што нахрен такое? Так, астатнія пакоі замыкаюць праход далей. Давайте вось гэта. Ну, без варыянтаў у нас насамрэч. Што ты такое? Прадказальнік Альзара. Прадказальнік будучыні. Розныя гульні. О, шмат грошай. $36 мінус 20. 16. Я може, тебе не зрозумів. Так, давай-ка. 16. Давайте тоді 3. 12. 16, так? Не, ресетить. Давай подберем просто. Ось просто подберем. 20. Не. Ну, я просто по порядку сверху пойду и будем просто подбирать. Потому что, калі мы побачим лічбу, мы, може, зразумеем чаму. Ну, по типу, просто логику тогда. 4. Не. 13. Не. 6. Не. 10. Не. 15. Не. 2. Не. 17. Не. 3. Не. 19. Не. 7. Не. 16. Не. 8. 8. Чаму 8? Там было 36. Так. 36 делится же на 8. Не? Чаму 8? 36 делить на 8. Зараз Google. 36 делить на 8. Я не разумею. 4,5. Не, подход не в этом. Чаму 8? 3, 12, 8. Может быть, гэта увогуле кожны раз змяняецца правіла по типу 3, 12 и там от 12, не, 12 отнять 3, это не 8. 3, 12, 8. А там было лічба 36 літаральна была, так? Давайте яшчэ раз так, я погляджу. 3, 12. И тут у нас 15. Я зразумеў, гэта адзначае мінус.
15 минус 7 мы атрымліваем 8. Гэта не павелічэнне, гэта мінус. Таму яно 8. Гэта лічба, гэта 20 мінус 7. То атрымліваецца, у нас будзе 12. Не, пачакайце-ка. 13 я памыліўся, пардон. Я лічу як прыдурак. 8. 13. Вось яна у нас. Поле гэтае. Што ты робіш? 2 можа быць умножыць на 6? Не, тады атрымліваецца 12. Ну, 12 тады атрымліваецца. Я не ведаю, што гэтае поле тады робіць. 2 умножыць на 6. Напрыклад, гэта умножыць. А, не, пачакайце-ка. Тут жа справа. Плюс, мінус, умножыць, падзяліць. Справа, злева, справа, плюс, мінус, умножыць, падзяліць. Вось такім парадку. Спачатку мы толькі складваем, потым мы адымаем, потым мы памнажаем, потым мы дзелім. Вось, і вось яна падказка, яна літаральна малявана тут. Я зразумеў. Гэта памножыць, 2 памножыць на 6, гэта 12. Срань. 14 мінус 7, гэта 7. 7 умножыць на 2, гэта 14. Зноў 14. Віншую нас. Мы зразумелі гэты пазл. І гэта дало нам 2 ключа. Так. Ну, ўсё атрымліваецца. У гэтым пакоі таксама ні халеры няма. О, так. А як жа ж мне... Давайте вось гэты разгалініванне мне патрэбна як мага больш. Таму што мне амаль канец забега. Дайте-ка мне момант, я пишу. О, у мяне для вас, можа быць, зараз будзе яшчэ. Паешкі трохі. Не ўпэўнены, як вам так паставіць. І не падабаецца, можа быць, што яна бачыць саму сябе? Яна зараз сама на сябе палюе, мне падаецца. Так, зараз я вам пакажу. Кабзда зараз камеры будзе. Яна проста бачыць у адлюстраванні, на жаль, гэта франтальная камера, яна бачыць сваё ж адлюстраванне. Я думаю, ёй не вельмі падабаецца. Ой, дакладна ўпадзе. Дакладна ўпадзе. Яна зараз пагуляецца з ёй. Не? Я просто, ну, бессэнсоўна зараз ставіць хоць і не камеру яшчэ, вось. Спрабую дапамагчы з паламі. Ну, няхай пакуль будзе стаяць там. Просто мне цікава, што яна далей яе на наступныя крокі. Яна можа лёгка збіць камеру, ён там, ну, устойліва стаіць, але, зноў жа, яна даволі высока паднятая, і камера можа проста апракінуцца. Далей у акенца назіраць. Ось он будзе. Набліжу трохі. Няхай глядзіць. Это найлепшае, што магу вам прапанаваць, таму што зноў жа там закрывае шмат чаго, і мне патрэбна шукаць месца, дзе можа размясціцца камера. Так, аватар. Зараз. Зараз будзе аватар. Оп. Мінус аватар. Так, далей даследуем. У нас ёсць нейкая сакрэтка. Ну, ўсё збегла. Задзяўблі папарацы гэтыя. Выключыў. Какой-нибудь, блин, я аватарку зараз. Трэба ўвогуле паставіць на кнопку, карацей сабе, каб мне ўключалася адно і ўключалася іншае. Так, аватаркі, оп. Ёсць, павінен з'явіцца. Так. У нас ёсць
мапа. І мапа подказывае, што мы... так, трэці знізу. Вось якраз таки злева ад нас павінна быць скарб нейкі. Чакай-ка. У левы проход, вось сюды. Давайте сюды проход адчынім. Ага, і тут у нас выбор невялікі. Камісарыят, каб набыць прадметаў, давайте яго адчынім. Мы пакрыху губляем прадметы. Ну, кстати, гемы амаль скончыліся. Зноў жа пароль, які мы не можам паглядзець, там не разабраць. Што у нас прадаецца? Что это такое? Дазваляе аглядаць дакументы у будынку больш уважліва і шуфель гэты наш. Это як ён, рыдлёвачка наша. І давайте один гем набудзем яшчэ, каб можна было набор гемаў 4 штукі за 10 вельмі танна, але давайте просто нам патрэбны гемы, каб правільны пакой выцягнуць. Мне падаецца гэтым вось оно. Swan Song. Пароль ад тэрмінала. Гэта адразу і... Так, давайте-ка я гэта ў чат напишу ўвогуле. Swan Song. Гэта наш пароль ад тэрмінала. Я вот так думаю, што ён яшчэ дзе-небудзь падыдзе. Тэрмінал ёсць у бункеры. А тэрміналы могуць быць яшчэ дзе-небудзь. У цёмным пакоі ёсць дакладна, дзе можна гэтым шклом скарыстацца. Але ў мяне 8 крокаў засталося. Я могу дзесьці адпачыць, каб адпачыць моцна. Блин, я не дайду да даркрума. Он занадта далёка. Мне патрэбна цягнуць пакой далей. Ну, інакш я просто скончуся. Калі тут атрымаецца, ну, вось сховішча яшчэ. Мне патрэбна ў ідэале сабе просто знайсці пакой для адпачынку. Treasure Room. Дакладна. Гэта ён і павінен быць, так? А калі ён Treasure Room, то дзе гэты трэжар схаваны зараз тады? Мы зараз у ім. Ну, па тыпу па мапе карбаў. Вось оно. Гэта 1, 2, 3, 6 па парадку. 1, 2, 3, 4, 5. Не, гэта наступны будзе вось тут. Блин, я не дайшоў. Я занадта рана згарнуў. Выкарыстоўваем ключик. Одна вышэй, так я памыліўся. Ох ты ж, ё-маё. У мяне ж не будзе выхадаў потым, так? Гэта адзіны выхад. Гэта апошні пакой, які я магу адчыніць. Ёсць толькі адзін варыянт, які я магу выкарыстаць. Вольны пакой. 5 крокаў засталося. Засталося 4 крока. Блин. Будуар, ладно. Три кроки засталося. Мне патрэбны адпачынак. Мне патрэбны адпачынак. А дзе кукугля? Яна неяк ціхая-ціхая стала. Ну, музыкі ніяка няма. Можа, варта ўвогуле музыку паставіць. Канферэнсная заля. Так. Яна можа працаваць як праход. Давайте сабе вось гэты праход зробім. Вось такі. І зараз з гэтага пакоя я нараблю сабе яшчэ пакою. У мяне сталося толькі 2 крокі. Так. Ага, ключ-картка сюды патрэбна. У мяне няма ключа-карткі. Сюды пакой. Вось гэта. Банк-рум. Як 2 пакоя будзе лічыцца. Не халеры сабе. Яна лічыцца як 2 пакоі, але пры гэтым не з'яўляецца пакоем адпачынку. То бок яна не дае мне адпачынку. Я думаў, што яна дасць мне яго. Блин. Мячок? Як тут? Добра? Як справа? Малы, ты першая жывая істота, якую тут бачу ўвогуле. Як ты тут выжываеш, а? О, яго таксама маленькае, вось, гэта... месца для паляжаць, ложачак.
Цікаво. Насамрэч ён усім кіруе. А видите, у Silent Hill есть концовка такая... О, какая-то. Бла-бла-бла. Я читаў гэтую же штуку, карацей... Почекайте-ка, давайте... Не, на всякий выпадок. Сегодня идеальный день, потому что Саймон у лагеры, и он не такие веселые, как іншыя мои сябры. Мне не придется делиться моими цацками, и мне не придется делить свой покой, и мне не потребно делиться будзе своими слодычами. Мець малодшага брата, гэта не тое, не настолько весело, як яны мне казалі, як яно будзе, але сёння будзе добры дзень, каб таму што ён будзе ў лагеры. Я магу гэта развядаць, але я не бачу тут нейкай сакрэткі нейкай, таму не думаю, што дапаможа. Саймон, так. Пачакайце-ка, я гуляю за Саймона, гэта пра мяне гаворкай. Саймон гэта малодшы брат, і я і з'яўляюся... Гэта, ну, бо тыпу ад майго старэйшага брата. Так. Ну, застаецца адзін... Усё? Крокі скончыліся, так? Я стаміўся. У меня мапа гэтага самага... Так. Ну ладно, пачынаем па-новай. Мы стаміліся. Адчынілі мы да халеры. Гэта вельмі добры забег. На жаль, у нас крокі скончыліся. У нас есть пароль ад тэрмінала. Зараз што мы першае, што мы зробім, мы пойдзем у бункер. 4-й дзень. Паехалі. Мы выходзім адразу, ідём у бункер, паспрабуем увесці пароль ад тэрмінала, які Swan Song. Калі нам бункер выпадзе, што цікава, нам жа можа выпасці не бункер. Так, што у нас варыянты? Бункера няма. Так, асабістыя прадметы, 2 спецыяльных прадмета. 2 спецыяльных плана каштуюць дадатковыя крокі заместа гемаў. Давайте спецыяльныя прадметы. Шкло, вось гэта павелічальнае. Цудоўна. Мы зможам разглядзець, што ў нас даркрум нам патрэбна тады з такім шклом. І спецыяльны прадмет... Які яшчэ спецыяльны прадмет тут ёсць? О, молот. Ёсць, цудоўна. Ключы на замках сэканомілі. Праход далей, дарэчы, вось цікава, калі гаража няма, то тут атрымліваецца проста не будзе... Ну так, тут проста не будзе праходу далей, і ўсё, калі гаража няма. У ідэале было бы гараж па правому боку адчыніць. Ну, я так разумею, што яго можна яшчэ і з правага боку лупануць. Так, добра. Прадметы мы сабраць, давайте ў правы бок пойдзем. Калідор, давайте калідор. Пасоваемся далей. Я нічога новага тут не бачу. Паварот улева. Калі вы заходзіце, вы атрымліваеце 2 адпачынка. Але гэта ж літаральна, калі я праходжу наскрозь, оно толькі кампенсуе мне. Ключ альбо адпачынак. Давайте адпачынак. У папярэдні раз мы на гэтым якраз такі і скончыліся. Хоць трошкі месца адпачынка патрэбна. Далей. Грошы. Кухня. Ну, кухню мы не адчынім. Давайте вось грошы. Хоць які прагрэс будзе. Угу. Пакой бяспекі. Блин, я жадаю трапіць у пакой бяспекі. У мяне кожны раз гемаў няма ў той момант, калі ён з'яўляецца. Давайте вось гэта. Ресурсы няхай будуць. Дадатковы ключ, дадатковая монетка, дадатковый гем.
Угу. Так, я могу далей в гэтым напрамку і далее коридор. Так, пакой гасцей. Давайте рызыкнем. Давайте зараз возьмем пакой гасцей, каб 10 крокаў сабе атрымаць. Таму што гэтае месца цікава, яно бясконца будзе так. Ну, я магу спаміць гэтым. Карацей, заходзіць сюды, выходзіць з яго і атрымаць сабе шмат крокаў. Альбо ён толькі один раз дае. Так. Шукаю што-небудзь. Не, нічога не надзвычайнага ў нотатках. Так. Добра. Мне бы знайсці вось гэты цёмны пакой і ўвогуле кайфу будзе. Угу. План. Ось так откроем. Будзе і гем, і праходы ўперад і направа. Я больш нічога тут не бачу. Надзвычайнага. Куфараў не... А, куфар ёсць. Ну-ка. Яшчэ ключик і джем. Камянёк. Дона. Працягваем наперад і абыдзем з левага боку. Брейкер бокс. Я так і не зразумеў, у чым яго карысць. Шчыра, давайте яго возьмем сабе. А, ну ён гараж мне дае доступ до гаража. І вось гэты індикатары нейкія. Давайте гараж дадам. Dark Room у залю выключу. Святло. Не, давайте ось так. Няхай будзе так. Усё паўключано. Что далей? Варианты. Коридор. Ну, коридор самый оптимальный у моем выпадку. Поехали. Коридор будем. Неких куфаров не бачно. Блин. Покой. Лічыцца як два. Навошта яно так лічыцца? Ну, давайте адчынім яго, але нават заходзіць у яго ці не заходзіць. О, два бананы. Нормально. Добра зайшлі. Яно лічыцца як два пакоі адпачынку. Але навошта мне гэта? Ну, якая карысць у гэтым тады? Ён же сам па сабе мне энергіі не дае. Так, мне патрэбна вось гэты пакой, каб я мог яшчэ распаўсюджваць. Я магу перавыцягваць пакоі сабе тады. Праход вось гэты. За 2 гема. За 2 гема, так? Ну ён мне патрэбны. Вось у чым праблема моя. Калі я перавыцягну, ёсць верагоднасць, што я сабе замкну. Давайте 2 гема выкарыстаю на гэты спецыяльны коридор. Так, наперад. І як звычайна, блин, пакой бяспекі з'яўляецца тады, калі ў мне гемаў няма. Давайте парлар. Гэта... Тут будзе пазл са скрынями. Пазл са скрынями. Адна хлусіць, адна гаворыць праўду, як мінімум адна хлусіць, адна як мінімум гаворыць праўду, і у адной знаходзяцца гемы. Чорная скрыня... Чорная, гэта праўда. Чорная скрыня... Гэта праўда. Чорная скрыня пустая. У нас ёсць, як мінімум адна скрыня хлусіць, так? Гэтая скрыня... Глядзіце, гэтая скрыня гаворыць праўду. Чорная скрыня гаворыць праўду. Гэта неправда. Яна не кажа праўду, таму што чорная скрыня пустая. Так? І у нас атрымліваецца, што? Гэтая кажа праўду, гэтая хлусіць, а гэтая можа быць, можа казаць праўду, а можа хлусіць. Атрымліваецца, што... Ну, давайте яе адчынім. Яна можа... Калі яна хлусіць, то ў яе нічога не будзе. Калі яна гаворыць праўду, то... Ну, калі яна гаворыць праўду, то яна пустая. Калі яна хлусіць, то... Блин, мае шансы, насамрэч, раздзяляюцца паміж гэтымі двума. Давайте я яе чорную адчыню. Яна таксама хлусіла.
Секретный проход. Далей. Комиссариат. Как набывать предметы. Секретный проход. Давайте секретный проход возьмем. Упокой на мой выбор. Мяне цікавить зеленый. Давайте зеленый. Рыдлёўкі ўж мяне аж няма, так? Блин, ну гэта памылка была. Трэба было, да рэчы, чырвоны пакой тады абіраць. У мяне есть срэбраны ключ? Адкуль у мяне срэбраны ключ? Чакайце-ка, срэбраны ключ, что такое? Адчыніць дзверы з срэбраным ключом прывядзе да пакою за вялікай колькасцю гэтых самых калідораў. Давайте яго херакнем. У нас не только шмат варыянтаў, трэба адчыняць яшчэ больш. Давай, срэбраны пайшоў. Акварыум. Акварыум лічыцца як пакой усіх колераў. Што бы гэта не значыла. Давайте яго возьмем. Давайте, няхай акварыум будзе. Калі яна гаворыць праўду, то немагчыма даведацца, дзе камяні. Ну так. Не, ну глядзі, нават калі яна хлусіць, то любая са скрынь можа, ну, як я зразумеў, рыдлёўка. Калі я правильно зразумеў правіла гульні, то будзе заўсёды не ў трэцяй. Катька, это... я просто сабе атрымаў крокі. Як я зразумеў правілы карацей гульні, што як мінімум адна глусіць, як мінімум адна гаворыць праўду, і толькі ў адной знаходзіцца ўзнагарода. Гэта атрымліваецца, што калі калі такія ўмовы, то ў цябе заўсёды можа быць сітуацыя, што табе не сказалі, у якой знаходзіцца. Так, невядома даведацца, у якой. Але калі яна кажа, што яна пустая, і гэта праўда, яно і так магло быць у любой з трох скрынь. Калі яна кажа праўду, то яно можа быць у адной з двух скрынь. Разумееш? То бок у гэтым пазле ў любым выпадку я пайшоў бы больш рызыкоўнаму шляху. Ну, то бок ты можаш толькі рызыкаваць у гэтым выпадку. Так. Ах ты ж, ё-маё. Я не жадаю камісарыят адчыняць, хоць ён мне і патрэбны, таму што, ну, каб далей адкрыць праход. Я возьму вось гэта, шафу, каб атрымаць сабе прадметы. Яшчэ гем ёсць. Добра. Терраса. Зеленые пакоі не каштуюць гемаў, каб іх выцягнуць. Кожны раз, калі вы выцягваеце пакой, адпачынку, вы атрымліваеце 5 крокаў. Блин, мне насамрэч царква патрэбна, каб уходить улево і ўправа. Давайте царкву возьмем. Грошыкі згубім, але царкву адчынім. Пойдзем управа, зачынім гэты праход. Зялёны калідор, вось яго. За гемы таксама возьмем. Таму што я спадзяюся тут адкапаць. Ёсць. Што мы адкапалі? Яшчэ грошыкаў. Ты што такое? Металлдетектор? Больш шансаў знайсці ключы і манеты. Добра. Это добра. Бескарысная старая гэта самая пушка. Ё-моё. Даркрум. Давайте яго херачым. Ён у ідэальным месцы ў тупіку. Святло выключылася ў ім. Для таго, каб уключыць у ім святло, мне патрэбна адправіцца у пакой. Так, мне патрэбна да пераключальніка ісці. Я гэта зараз раблю, таму што мне падаецца, зараз я атрымаю ключавую інфармацыю для гульні. Для праходжання. Вяртаемся у гэты. Так, мне налево патрэбна. Я заблукаў трохі. Не, наперад. И потом налево. Вот сюда. Уключаем святло у темном покое. Трэжэр-рум павінен быць у іншым пакоі? Я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены. Калі правілы захоўваюцца, то бок я знайшоў яе мапу як прадмет. Мне падаецца, усе анлокі, якія ты забіраеш як прадмет,
яны гэта анлокі унутры гульнявыя, то бок пакуль калі ты яго выцягнуў, ён будзе працаваць толькі ў гэтым забеге. Я думаю так. Калі гэта анлок просто напісана надпіс на сцяне, які ты не можаш толькі в нататкі сабе дадаць, ну па тыпу напісаць просто рукою дзе-небудзь, то тады ён будзе ўжо анлокам, ну на зусім твой анлок, як бы як чалавека, ты ведаеш пароль. Напрыклад, мы ведаем пароль ад сейфа 9083. Якога нахрен сейфа, я яшчэ не ведаю. Так, вось, разгледзець, што тут напісана. 1128, пароль ад гэтага самага. Пароль ад ключа звонку 1128. Дзякуй вялікі, я толькі што пачаў яго ў чатку пісаць. Цудоўна, у нас ёсць пароль ад каліткі гэтай. У яе ёсць што-небудзь? Што-небудзь, якая-небудзь дэталь, якую мы прапусцілі. Оп. Гем. Што-небудзь тут? Тэрмінал? Не, на тэрмінале няма. У яе таксама не бачу нейкай асаблівасці. Вось яны, і гэтыя пакаёўкі паўтараюцца шмат разоў. Я не разумею, чаму. Ну, па выглядзе проста запоратае фото. Так. Не тое. Гэта зусім дрэннае. Нічога ў фота я не бачу адрозненняў ніякіх паміж фота, толькі тое, што на запорты па-рознаму. Сінка О. Навошта ён рабіў гэтае фото? Не, ну я разумею, селфачы і ўсё гэта, але ж можа яно для пазла важнае. 1128, трэба будзе выйсці яшчэ на вуліцу яго паспрабаваць. Так. Во, вось гэта цікава. Бла-бла-бла, штосьці Teen Memos found у пакоі Хартлі заўсёды хлусня. Пакой Хартлі. Што за пакой Хартлі? Што мы ведаем пра Хартлі? Хто такі Хартлі? Штосьці Teen. Па тыпу, штосьці колькасць іх мемос, найдзеных у пакоі Хартлі заўсёды хлусня. Блин, мне гэта ні халер не кажа, але гэта важная інфармацыя, мне падаецца. Зноў 1128. Гэтае фото мы ўжо бачылі. Я думаю, я выцягну максимум з гэтага самага. Зноў, чаму гара і чаму гэтае самае, як яна, гарох? Навошта? І там яшчэ адзнакі былі ў пакоі з гара без вось гэтае. З ёю ёсць, блин, это дакладная падказка нейкая для рашэння. Гадзіннік у нас ёсць? Тeenage. Не-не, глядзі, там не скончанае, мы не бачым спачатку слова. Я ведаю, што такое, што teen гэта teenage, але гэта не поўнае слово, гэта абрэзанае слово, і ў гэтым сэнс. Па тыпу 13 memos. Яно можа быць там 15. Дзе яно, блин, было? Во. Глядзі. Штосьці teen. Там нават teen загароджаны, там павінна быць слова, яно з маленькай літары. То бок, перад гэтым у пачатку ёсць вось, ну, вось такая халера. Бачыш? Там нешта teen memos. У ўспаміны, ну, мемо гэта па тыпу, ну, успаміны, хутчэй за ўсё. Нататкі, памяць, што-небудзь. Так. 10:11 час на гадзінніку. Час, дарэчы, ідзе. Ну, таму я думаю, што гэты, ну, ён рэальна ідзе. Я думаю, што адзіны спосаб, як для... Я пабачыў, там жа ёсць сейф, які можна адчыніць. Калі мы будзем ведаць сённяшнюю дату, то мы можам паставіць, каб адчыняўся сейф у, ну, бомбасховішчы. Але бомбасховішча зараз у гэтым забеге не выпала. І я не ведаю, якая дата зараз. Сёння 4-й дзень, так? І у нас атрымліваецца
Ну, чацвёрты дзень пасля якога-небудзь, я не ведаю якога, а там дату канкрэтную трэба ўказаць. Я не ведаю, з якога моманту пачынаецца гульня. Я так разумею, трэба ў самым пачатку гульні, ну, запусціць гульню, каб узгадаць гэта. Але там кажацца, ну, там кажа толькі момант, калі ён, ну, сваю апошнюю волю з'яўляе, то бок гэта можа быць не тая дата, халера яго ведае. А што за грін? Аб чым гаворка? Так. Так, вось інтэлескоп яшчэ адзін у нас ёсць. Правілы, добра. Мапы ў гэты раз мапы не было. Грін, не, там Т, там дакладна Тін. А, не, пачакай, ты можаш быць? Можа быць і грін. Добра, добра, добра. Я зараз вярнуся нават, каб паглядзець. Можа блізка? А, я там грошы буду губляць. Это вельмі магчыма. Green memos in the heart. Гэта мае сэнс. Трэба толькі нататкі гэты знайсці. The slice. Плюс 3 крока. Трэжер-рум праверыць? Я, дарэчы, вось зараз будзе трэжер-рум. Більярдны пакой. Можна аб'ядноўваць прадметы, каб атрымліваць новыя прадметы. Давайте вось гэта адчынім. Воркшопа у нас дагэтуль не было. Гэта, па старой версіі, гэта якраз такі трэжер-рум. Метал-дэтэктар. Оп. Спрацаваў на прадмет. Оп. А чаму ён? А, вось золата яшчэ. Аб'ядноўваць прадметы, каб рабіць новыя прадметы. Дзе я магу гэта рабіць? Вось гэта варштат? А, вось яго націснуць. Добра. Туфля і слэджхаммер, так. Што ты атрымаешся? Burning Glass. Гэта што такое? Добра, пачакайце-ка. Туфель і... Не, не тое. Не тое. Дэтэктар шуфель. Добра. Што ён робіць? Я магу даведацца да таго, як я гэта зраблю? Я магу яе аб'яднаць са зламаным рычагом. Іх можна са слэджхаммерам аб'яднаць і яшчэ трэці прадмет. Мне патрэбна будуць, каб прайсці гульню, я так разумею, мне вось гэты рычаг патрэбна. Плюс штосьці, плюс штосьці. Цікава. Ну, дарэчы, вось, мы ў трэжер-рум. Зараз, гэта і дакладна ён. Раз, два, три, 4, 5, 6. Гэта ён. Ну, воркшоп зараз, гэта мой трэжер-рум. Ну, калі па мапе папярэдніх глядзець. Так. О, інфармацыя па скрынях. Вось гэты пазл са скрынямі. Скрыня з праўдай не заўсёды мае прыз. Ну, гэта мы ведаем. Это правіла, нават правіла гэта не, ну, не сцвярджаюць. О! Камяні адрэзаныя рукою і рэшта прынесеная. Пишуть, бла-бла-бла, our secrets carved from thought. A message read is 4 of 10. Is of 10 lost. Не хапае слова. Поведомление. Among the bold words spoken soft, the note is read, the letter is not. Не разумею. The note is read. Може бути, мається на увазі нота? Ноти важні, трапляють на правильне слово. Магчима. А яка нота? Яка з їх?
Я просто ну, я дрэнна читаю гэта самыя партитуры гэтыя, я ж партитуры называюцца, так? Я трошки разумею, але пры гэтым як бы я не бачу сістэмы ніякай. Можа тут матэматычная сістэма па тыпу, ну таму што гэта можна пераводзіць у матэматыку. Рабі скриншот, ну згодны. І яшчэ лічба 8 на зверху, вось што цікава. Зробім скриншотик, няхай будзе. Блін, ведаеце, што памылка моя якая? Мне падаецца, я раблю скриншоты, а яны не захоўваюцца нікуды нахрен. Хто-небудзь ведае, каб скриншот абавязкова, ну, ты націснуў, і ён захаваўся, так? Ну, альт-предскрин, дарэчы. Ну, вось, я нешта не падумаў. Мне падаецца, я папярэднія скриншоты ўсе прадзяўбаў, увогуле. Якія я рабіў. Так, добра. Аб'ядноўваць прадметы. Будзем аб'ядноўваць? Давайте аб'яднаем гэты самы шуферы гэты з метал-дэтэктарам. Паглядзім, што будзе проста. Ён зменіць свае характарыстыкі, альбо проста аб'яднае характарыстыкі. Што ты робіш? Большая верагоднасць знайсці золата і ключы. Значна большая верагоднасць знайсці золата і ключы, пакуль капаеце. Але я згубіў свой метал-дэтэктар, так? Ну, па тыпу ён як метал-дэтэктар перастане працаваць. Альбо ўсё ж такі палепшэнне ёсць. Так? Я не ўпэўнены. Так, тут картка далей патрэбна, я не пройду. Вяртаемся назад. На Alien Isolation пройдзе 500, дзякую вялікае. Так. Праз акварыум. Сакрэтны праход. Давайте сюды. У мяне ёсць яшчэ две дзвяры, якія я магу праверыць. Я зараз у калідоры. Я даволі далёка ад уваходу. Мне ўсё яшчэ патрэбна прайсці 5 пакояў, каб выйсці на вуліцу. Я бы праверыў. На Blueprints адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Blueprints, ну, шчыра, мы будзем гуляць у Blueprints некалькі стрымаў дакладна, каб разабрацца па тыпу, будзем допраходзіць ці не. Вось. Архівы. Калі вы выцягваеце яго, вы больш не зможаце... Ага. Але навошта такі жорсткі пакой? Калі вы выцягваеце, вы больш не зможаце бачыць усе 3 вашых патэнцыяльных планаў, якія вы можете выцягваць. Блин. Давайте, калі вы выцягваеце бэдрум, мы атрымаем вось гэта. Гэта паляпшэнне на ўсё праход, ну, на ўвесь гэты забег. Бо крокі ў мяне па крыху скончваюцца, і іх шкада. Так, ну я тут... Больше не бачу нічога. Просто пакой адчыніў. З эфектам. О, не. Крышталік. І кніжачка. Чырвоны прынц. Мэріан Мэрігольд. Жыў да быў чырвоны прынц, хто сядзеў на чырвоным троне. У яго была чырвоная карона, зробленая з рубінаў, і чырвоны замак, зроблены з камяня. У прынца была любоў да ўсіх рэчаў, якія чырвоныя. Гэта адзіны праўдзівы колер, часта казаў прынц. Ён не мог глядзець на канарэйку альбо крумкача. Яму не падабаліся ні белыя, ён не падабаўся белы лебедзь альбо ў снезе, альбо лебедзь у снезе. І ніколі ён не глядзеў у неба, бо баяўся таго, што ён пабачыць. Ён чуў, што нябёсы былі не чырвоныя. Так, не чырвоныя. Так што заўсёды ў яго была кніга, каб зазірнуць яе. Кожны раз, калі быў ён звонку, так, if he was ever when the clouds weren't around. Калі навокал не было хмараў, і ён быў звонку. І ведаеш ли ты, якую кнігу заўсёды прынц меў? Тую, якая рабіла яго шчаслівым. Тая, якую я рабіла яго шчаслівым кожны раз, калі ён быў сумны. Гісторыю ён прачытаў у ванне, і
у ложку. І магчыма, так, гісторыю гэтую ён чытаў у ванне і ў ложку, і магчыма ты можаш здагадацца з падказкамі, якімі мы табе зараз сказалі. Гэта была гісторыя хлопчыка, хто таксама насіў чырвонае, і ён выглядаў як наш прынц з ад пятак да галавы. І также так, як ты мой чытач, магчыма, можаш здагадацца, гэтая кніга якраз паблізу з табою. Насамрэч, у гэтым жа самым пакою. Гэта гісторыя аб табе, калі гэта патрэбна сказаць, наконт чырвонага прынца і яго кнігі. Чырвонай кнігі, якую мы толькі што прачыталі. Чырвоныя пакоі ключавыя. Што калі мы павінны, каб знайсці 46-й пакой, мы павінны адчыніць усе чырвоныя пакоі. Нам патрэбны забег, у якім мы гэтую версію праверым. Зусім іншае ўспрыманне гульні пры праглядзе First Run стрыма ў параўнанні з праглядам спідрана, дзе гойсаюць па пакоях з такой крутасцю, што становіцца млосна. Не, ну калі ты ведаеш, што рабіць, ты просто выконваеш набор дзеянняў. Я ўвогуле, як бы частка таго, што я раблю, мае стрымы, гэта якраз такі пра першае чуванне, то бок маё знаёмства з чымсьці, і таму я часта кажу рэчы, якія ў мяне ў галаве. Літаральна, вось як яно ёсць у галаве, вось просто тое ж самае, што ўбачу, тое пяю. Разумееце? І без гэтых разумення таго, што адбываецца ў маёй галаве, некаторыя гульні не маюць сэнсу. Блакітны прынц, калі я буду просто, не казаць, што я думаю, свае здагадкі, нейкія версіі, то і губляецца ўвогуле як бы сэнс майго праходжання, таму што я буду просто правяраць. Я думаю, што чырвоныя пакоі, якія азначаны чырвоным, яны важны для праходжання. А тыпу мы павінны, ён чытаў яе паўсюль. А калі ён чытаў яе паўсюль, нам патрэбна усе пакоі здабыць чырвоныя. Я думаю, моя такая думка. Магу памыляцца. Так. Тады давайте ідзем далей у гэты пакой, і калі нам не пашчасціць, то гэта ўсё, гэта канец забега. Нам не пашчасціла. Давайте перамалюем. У нас яшчэ ёсць перамаляванне. Locksmith. Праход ёсць. Усё, не, мы яшчэ можам працягваць. Оп, не, металічныя гэта самыя працуе яшчэ. Так, далёка. Не, добра, што ён... О, ключик. Ёсць. Металічны дэтектар, цудоўна. Не, забег пакуль не скончыўся, але мы ўсё яшчэ на мяжы. Мы можам прайграць зараз. Гараж, зноў. Вось, адзіны правільны пакой для нас. Можна сказаць, дзе схавана ў пакоі з тэлескопам нешта. Не буду казаць, як гэта ўзяць. Не кажы. Я думаю, што... Калі гульня не падкажа мне на гэта, а я не пабачыў сам нічога. Ось. У наступна... О, security пакой. Дарэчы, нарэшце мы пабачым катсцэну. Папярэдні раз я на трэці дзень яго атрымаў. Давайте паглядзім катсцэну.
Так, гэта кантрольны пакой. Дарэчы, пра яго гаварылася, што ў ім якраз такі будзе месца тэрмінал, каб адзначыцца, што ты як бы кончыў працу. Што ў нас ёсць? Вось яна, нагадванне пароля, і вось он пароль, Swan Song. Мы ўжо ведаем яго. Так. Да наступнага папярэджвання. Античембер, вось які знаходзіцца. Дарэчы, ёсць вельмі дзіўнае месца, для тых, хто не заўважыў. Ёсць адзін пакой, які вызначаны. У нас ёсць пачатковы пакой, і вось гэты античембер. Я забываюся, як ён перакладаецца, але гэта тыпу як цэнтральная заля. Ну, нешта такое, па-мойму, і такі сэнс у яе нейкі. Вось. Яна можа быць вельмі важнай для праходжання, можа быць, нам патрэбна туды трапіць, як мінімум, каб прасунуцца, зразумець штосьці важнае пра гульню. Вось, але не факт. Так. І вось пра яе сказана, што античембер будзе... Так. Античембер была адчынена, і рычагі больш не патрабуюцца, каб атрымаць туды праход. Карткі доступу ад дзвярэй, хутчэй за ўсё, з'явяцца ў высокіх рангах, ну, то бок, у лепшых пакоях гэтага будынка. Адначасова, як гэта, ўжо непатрэбная мера перасцярожнасці, звычайныя дзверы у будынку таксама будуць з большай верагоднасцю будуць зачынены, як ты будзеш ісці на поўнач. Далей на поўнач, тым больш складаныя пакоі. Так, я магу тут нешта, тэрмінал ёсць? Герой наш зусім хлапец. Так, ён літаральна хлопчык просто. Ён з самага пачатку ў першай катсцэне паказваўся. Вось. Што цікава, камера там якая знаходзіцца, яна не па тыпу рэал-тайм, а проста яна час часу скануе, дзе я знаходжуся. То бок, усе гэтыя пакоі, глядзіце, банкаўскі сейф ёсць, басейн, гэта самае, з піяніна пакой, вось мелкія пакоі, гэта, я так разумею, архіў увогуле, музей. Тут у нас гэты пакой у нас адчынены, кабінет, шафа, пусты пакой, яшчэ адно сховішча, яшчэ адзін банк, яшчэ адно паўтарэнне, вось гэта з фартэпіяна, яшчэ пакой адзін, ну не такі ж самы, іншы, калідор і бібліятэка, і пагрэбок у нас ёсць. Цікава, яны, ну, ці яны знаходзяцца насамрэч, можа быць, гэта ключавыя месцы, якія вельмі важны для праходжання. Я не ўпэўнены. У покере анты гэта пачатковая стаўка, так. Каніна піяніна. Дарэчы, можна ставіць на гульні, якія ты ўжо прайшоў, напрыклад, на Pacific Drive. Можна. Вы можаце, пажадана, калі у вас ёсць жаданне пабачыць штосьці, што вы не бачылі на стрымах. Напрыклад, у Pacific Drive, як прыклад, пасля таго, як я прайшоў, там дадаліся бясконцыя заезды. Вы можете ставіць на ўсё, што вы пажадаеце. Вось, калі мы гульню ўжо прайшлі, я не буду забараняць вам ставіць, я просто буду папярэджваць, што о, мы гэтую гульню ўжо прайшлі. Такога яшчэ пакуль не было, і, ну, неабходнасці не было. Але без праблемаў. Пажадана просто патлумачыць па тыпу, што дакладна мы збіраемся там рабіць. Таму што мы можам рабіць, праходзіць яе на 100%, напрыклад. Alan Wake можна паспрабаваць прайсці на другую канцоўку, таму што пры паўторным праходжанні Alan Wake другога, там іншая канцоўка. Я гэта ведаю, я паглядзеў, там New Game Plus дае іншую канцоўку. Але гэта цэлая гульня, праходжання, і я вельмі бянтэжуся, што вам просто для тых, хто ўжо бачыў Alan Wake, вы, можа быць, просто пойдзеце на YouTube і паглядзіце канцоўку. Але калі вы жадаеце паглядзець, як я праходжу Alan Wake і раблю свае разважанні, базуючыся на тым, што я ведаю ўжо, то цудоўна. Блин, на вуліцы нешта галосна, каб да, я спадзяюся, вам не перакрыквае, таму што ў мяне заглушае навушнікі, блин. Я ў навушніках сяджу, і мне заглушае на вуліцы, карацей, там нешта траву косяць альбо нешта такое. Так. Нататка.
Нататкі Blue Memos. Гэта вось гэтыя нататкі. Праўда, чырвоныя нататкі хлусня, зялёныя мемо у Герберта заўсёды хлусня. Зялёная хлусня, чырвоная хлусня, блакітная праўда. Гэта не зялёная нататка. Гэта блакітна. Бачыце, тут ёсць каляровая паперка. Я думаю, што гэта праўда. Окей, добра. Толькі мой голос чутно. Як же вам пашчасціла, а? Там капзда што адбываецца на вуліцы. Так, тэрмінал. У нас ёсць пароль ад тэрмінала. Адразу ідзем у сістэму бяспекі. Сістэма картак. Так, сістэма картак налады. Узровень бяспекі сярэдні. Офлайн мод зачынены. Змяніце офлайн мод. На unlocked. Калі мы выключым электрычнасць, то яны будуць заўсёды ўключаны. Так, узровень бяспекі. Узровень бяспекі вызначае наколькі колькасць дзвярэй, якія будуць адпраўлены ў вашым будынку. Напрыклад, калі вы жадаеце пабачыць адзін альбо дзве дзвяры з нізкімі наладамі, гэта будзе нізкая налада. Калі вы жадаеце пабачыць іх шмат, гэта будзе высокая налада. Так. Ведаеце, што думаю? Карацей, гэта адчыняе для мяне магчымасць стратэгіі на гульню. Я магу выставіць нізкія налады, і калі яны выключаны, то яны адчыняюцца. Альбо я магу выставіць, каб іх было да халеры, і пры гэтым зрабіць так, каб яны адчынялі. Калі я знайду пакой з пераключальнікам і адключу іх гэтую сістэму у маёнтку, то яны будуць усе адчынены, і мне не патрэбна будуць на іх ключы, калі ключы там будуць сутыкацца. Таму што чым далей на поўнач, тым больш ключэй патрэбна. Гэта было ў правілах. Давайте паставім надворот высокая. Высокая налада, і калі яны выключаны, то яны адчыняюцца наадварот. Зараз мне патрэбна было бы сістэму гэтую з карткамі адключыць увогуле, і тады ўсе дзверы гэтыя яны будуць мець гэтыя самыя, ну, яны будуць адчыняцца лёгка. Так, меню налад яшчэ. Інвентар. Ага, гэта спіс таго, што зараз знаходзіцца ў маёнтку, што я не падабраў у гэты пэўны момант. Я ў маёнтку падабраў усе фрукты, усе гемы, усе ключы і манеты. У маёнтку зараз нічога няма. Ну, дзякуючы металодэтэктару, дарэчы, вельмі крутая штука. Залагініцца у сістэму. Swan Song. Пароль. Пароль прыняты. Які ж 93 год. Не, вось так ён не рабіў. Так, паслугі маёнтка, так. О, блин, так, у меню, удалённый доступ до тэрмінала, эмейлы, перасылка данных, гласарый тэрмінаў, давайте гласарый тэрмінаў. Adjoining, гэта то, што знаходзіцца паблізу, добра. Гэта у самой гульне, вось яна па тлумачэнні ў гульне ваш, ну, гласарый словаў. Тлумачэнне. Пакоі, фіолетавы колер, і вось такія у нас пакоі. Благословленне. Благословленне гэта замацаванае, ну, паляпшэнне, якое цягнецца некалькі дзён. Звычайна атрымліваецца з гэтай шрайн, як она, святыні. Пасля таго, як вы падносіце ёй золата, окей, добра. Скончыць дзень. Колер фіолетавы, оранжевый, зялёны, жоўты і чырвоны. Ну, гэта з колерамі я яшчэ разабраўся яшчэ. Оранжевы гэта калідоры, фіолетавы гэта, ну, спальні. Зялёны гэта зялёныя пакоі, дзякуй вялікі. Ну, гэта хутчэй за ўсё з раслінкамі, як мы заўважылі. Жоўтыя гэта крамы, і чырвоныя гэта чырвоныя пакоі. І блакітныя гэта блюпрынты, дэфолтны тып. Добра. Contraption.
Воркшоп гэта карысны пакой, у якім вы можете эксперыментаваць і зрабіць розныя камбінацыі прадметаў у інвентары, каб стварыць новы і унікальны кантрепшн. Ну, па тыпу прадмет. Тупікі, нічога новага, капаць. То, што на вуліцы, то ёмаю. На Нер Аўтомат адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Добра. О, можна у меню ёсць яшчэ, якое я прапусціў. Дirigy Blocks. У комісары гульцы могуць знайсці аркадную машыну популярнай гульні Dirigy Blocks. Для засмучаных членаў гэтай самай, ну, каманды ён не працуе ўжо некалькі апошніх гадоў. І нягледзячы на то, што гульня зараз недаступна, плануецца, што мы дададзім яе ў наступным патчы, то бок гэта окей, добра. Бруд гэта тое, дзе можна капаць. Драфт гэта выцягванне, ну, гэта ўжо выцягнуты пакой. Набор драфта гэта планы пакою, якія мы бачым. Што ж такое сёння? Дзівішненькі. Дайце-ка момант. Так, намаляваць. Гэта тое, што мы атрымліваем набор пакояў. І тут яшчэ тэрмінаў да халеры. Усходняе крыло. Давайте, што ў усходнім крыле. Ну, гэта прав, ну, тыя пакоі, якія на правым баку знаходзяцца ўсе. Уваход. Эфект на ўваходзе. Будынак. Усе тэрыторыі гары Холлі. Добра, ёсць. Таміца, планы, гемы, гласары тэрмінаў. Тое, што азначана пытальнічкамі, будуць адчыняцца па вашаму прагрэсу. Добра, добра. Гэта ўсё. Зачынены ключы, прадметы, гісторыя. Як архітэктара вы можете ждаць пабачыць папярэднія выгляды пакояў і канфігурацыі з папярэдніх дзён. Это карысная фіча, можна паглядзець з сістэмнага меню. Добра. Дом, 45 пакояў, праходы. Гэта ўсё нормально. Удача. Удача азначае, наколькі вам пашчасціць знайсці дадатковыя прадметы ў пакоях. Добра. Это ўсё вельмі цікава, але не неабходна. Механічны, што это такое? Спецыяльныя пакоі, бойлерная лабараторыя і вось гэта, где можна кантраляваць электрычнасць у пакоях. Так. Інтэрнэт мясцовы, перманентныя знешнія пакоі, аўтар-рум. Гэта мы знайшлі ўжо. Ранг. 9 рангаў ёсць, якія знаходзяцца на афіцыйных блюпрынтах гары Холлі, але ёсць чуткі пра 10-й ранг. Окей. Рэдкасць. Добра. Перавыцягнуць чырвоныя пакоі. Чырвоныя пакоі што? Не ведаю, добра. Reset. Это вяртаецца ўсё тое, што ў парадак. Спецыяльныя прадметы, спецыяльныя планы. Распаўсюджванне. Это раскідывае па ўсяму дому. Гэта мы ўжо знайшлі. Есть некалькі спосабаў павялічыць колькасць зорак, бачных у начным небе. Самы просты спосаб гэта выцягваць абсерваторыю. Кожная дадатковая зорка стварае новыя фармацыі і атрымлівае дадатковыя эфекты. Тэрмінал. Некалькі станцый, якія аб'яднаныя ў сістэму. Добра. Заўтра. Ну, гэта наступны дзень. Чакайце-ка. Некаторыя пакоі прадстаўляюць бенефіты на наступны забег. Гэта ўсё ёсць. Заходні шлях. І заходняе крыло. Ну добра, гэта гласарык, які вельмі карысны, і ён яшчэ не поўны. Перасылка даных. Перасылка даных ад Сінка. Сінка гэта якраз такі фотоапараты. Ён зараз недаступны. Добра. Эмейлы. Нельга атрымліваць эмейлы адсюль.
Толькі ў офісе можна гэта рабіць. Доступ да тэрміналаў. Бачыць актыўны тэрмінал. Лабараторыя, офіс і бомбасховішча выключана. Я не магу да іх падключыцца адсюль. Таму што іх няма, я іх не задрафціў. Вось гэта. Выключаны сервіс. Добра. Гэта яны, дзе адзначаліся, што яны скончылі. Абвяшэнне. Субота. Так, I don't think anyone else has access to this network this month except you, Simon. So if you're reading this, just know we're all rooting for you, your friends in faithful service. Гэта цікава. Пачакайце-ка. Гэта 7... Вось наш дзень. Ён 7 застаецца. Гэта і той же самы той дзень першага дня, альбо, ну, блин, трэба паэксперыментаваць, карацей. Змена расклада. 4-го. Усё праца на Маунт-Холі была спынена. Бла-бла-бла. Пачынаючы з 4-го. Сёння які дзень? 3-й. Так. Атрымаецца 7-го гэта сёння. Спецыяльныя загады. Ага, дастава можа быць спецыяльнага загада, і яны могуць заняць ад 1 до 3. Компас, метал-детектор, абутак, маска і молот. Давайте компас. Я не уяўляю сабе, што ён. Ён займе ад 1 до 2 дзён. Давайте. Няхай будзе даставляць нам наступныя дні. Потым паглядзім, што ён робіць, таму што компас нам яшчэ пакуль не трапляў. Навошта цікава ён. Ну ўсё. Мы, атрымліваецца, даведаліся. Я буду забег гэта скончваць. Ну, я прайду яго до конца, бо па-іншаму тут не захавацца ў гульне. Я жадаю, у нас ёсць неправерены код у сад. У нас ёсць знешні пакой у нас уже правераны. Я яшчэ жадаю, Darkroom мы праверылі, мы можам зламаць гэты самы. Карткі ўсе ў доме на гэтым забеге. У мяне 18 крокаў. Ці магу я? Давайте назад, карацей. На камерах ёсць сённяшняя дата? Не, няма. Яны просто зялёненькія камеры. Я наперад не пайду зараз. Блин, але калі туды назад я пайду, то я згублю усе свае крокі. Ёсць просто пакой адпачынку, і ён дае 10, але я не упэўнены, мне падаецца, ён дае толькі один раз. Просто за тое, што я па тыпу яго атрымаў. Складаненька як, а? Давайте выцягнем пакой наступны. Ключы ў мяне не бясконцыя. Так, кухня... Ага. Я магу сабе дазволіць яго? Давайте абедзеныя. Короче, вось я. Добра. Далей адчыняем. Ключы уйдуць зараз у 0. Просто. Патіо, будуар... Блин, гэта ўсё. Ну, гэта канкрэтна тут праход закрыўся, воркшоп толькі застаўся. У нас прахода больш далей не будзе. Так, зялёны пакой не патрабуюць больш крышталікаў, каб іх выцягваць. Калі мне пашчасціць, у гэтым зялёным пакоі будзе што выкапаць. Оп, монеткі. Калі ласка, выкапаць. Блин, толькі монеты былі. Мне падаецца, гэта канец гэтага забега. Ага. У мяне ёсць 15 крокаў, я магу на вуліцу выйсці. Давайте. На вуліцу паспрабую, там увесці код. У мяне 11.28 код быў. 11.28. Можа гэта будзе перманентны анлок, і мне не патрэбна будзе памятаць гэты код тады. Яблоневы сад, вось якраз таки мы зараз ідзем. У нас крокаў не той, каб шмат засталося, у нас іх засталося 7. Нагадваю, гэта як працуе. Кожны раз, калі мы выходзім на новую тэрыторыю альбо ў пакой, мы губляем один крок. Мы зараз да яблоневага сада, вось один крок я зараз выкарыстоўваю толькі вось праз гэтую тэрыторыю. Так. Там вось гэты падазроны бункер ёсць. Самае цікава, што за ён. І гэта дрэва спілілі, то бок гэтага дрэва ўжо больш няма, але мы ведаем код са старой фатаграфіі. 1, 1,
2, 8. Ёсць. Ага, перманентны анлок. Пачынаючы з заўтра вы пачнеце кожны дзень з 20 крокамі. Плюс 20 крокаў на зусім. Гэта файна. Гэта вельмі моцны анлок. Яшчэ 20 дадатковых крокаў, гэта круто. Я так разумею, калі ты пачынаеш гульню, гэты код зафіксаваны. І як бы ты можаш... Ну, калі мне цікава, ён фіксаваны заўсёды, нягледзячы на тое. Таксама сонечны гадзіннік ёсць. Сонейка не бачна, а гадзіннік ёсць. Добра. Нотатка. 10.92 па невядома колькі. Я зноў зачитаю поўнасцю тэкст, а потым патлумачу сэнс. When I first came on the estate in the capacity of the new groundskeeper, I was a little dismayed to find that my predecessor had kept no notes, no logbook, and no record of any kind regarding the various gardens and green rooms of the house under his care. As a result of his improvidence, in the first few months of my post, I suffered a number of embarrassing professional blunders that I believe could have been avoided with even a few scraps of imparting wisdom from the previous groundsman. To that end, I will make an effort to make some records of my dealings on the estate in as much as it pertains to horticulture and general tomfoolery. Robert Nagula, groundskeeper. Карацей, той чалавек, які... Ну, садоўнік, карацей. Папярэдні садоўнік ні халер не пакінуў нататкі. Новы садоўнік у якім годзе? У 92-м годзе, то бок год назад. Ён пачаў рабіць нататкі. Карысная і сачыць, ну, по типу, за гэтым сам. І ён якраз таки ёсць гэты нататнік. О, халера тут. Тут да халеры. Давайте просто, блин, я планаваў скончваць. Трэба дачытаць яго. Among my many commissioned duties, I have been tasked with the conservation and oversight of Mount Holly's alluring grounds. My domain stretches from gate to gate and encompasses the Apple Orchard, Entrance Drive, and East Yard. Fortunately for my workload, the maintenance of the West Grounds has not been a priority since Lady Epson's death and the ensuing closure of the West Wing. Nevertheless, I take some pride in my work, so I still endeavor to brush the West Path weekly, if none of but myself take notice. In addition to maintaining the grounds, there are 8 green rooms within the house that require some level of upkeep and light groundskeeping. The majority of these I discovered are only draftable on the perimeter of the house along the east and west wings. The terrace, patio, veranda, morning room, greenhouse, and secret garden all fall within this category. Сакрэтны сад. Цікава. Ён апісвае тое, што, ну, адказнасць за яго увогуле, ну, за прыглядванне за мясцовасцю, што ён чысціць заходні шлях і, што больш важна, ёсць пакой, які можна выцягнуць толькі на ускрайку маёнтка, то бок толькі з самага левага боку альбо самага правага. І гэта тэраса, патіо, веранда, дзённы пакой, ранішні пакой, гэта цяпліца і сакрэтны сад. Усе трапляюць у гэтую катэгорыю. Іх можна толькі па перыметру дома. Ой, блин, я не дачытаў. The soil survey. One of the first tasks I undertook as groundskeeper was to conduct a survey of the various plots of soil underneath each slot on both the east and the west wings of the house. And while I would have preferred a full survey of all 45 plots of the house, it was clear that the inconvenience such as undertaking would produce was in no way worth the extra data, especially considering the rooms that would benefit from the survey only ever appear in the wings. To quantify soil quality, I measured the soil's capacity to support crop growth and maximize the promise of high yields. The survey ended up taking 2 weeks due to some difficulty reaching the higher ranks, but the project was well worth the effort. As suspected, the room position has a direct relationship to the amount of fruit spread from gardens and the amount of flowers that can bloom in greenhouse. Ага. Глядзіце, калі мы выцягваем зялёны пакой, то ад таго, куды мы, дзе будзе знаходзіцца гэты зялёны пакой, залежыць то, як шмат ён дасць гэты зялёны пакой. Таму патрэбна ставіць іх у ідэале ў самыя карычневыя кропкі, ніколі ў чырвоныя, ну і чым больш карычневыя, тым лепей. Я возьму, зраблю скриншот. 10.93
Есть. Smudge pots. A few years ago, the Baron made the long overdue decision to switch from gas lighting to electrical power. The installation of the new system was a substantial undertaking, as almost every room in the house had to be equipped with the new fixtures and wiring. Thankfully, these renovations did not extend beyond the mansion's interior, and all of the lamps and equipment used outside of the house are still connected and powered by a gas line, including but not limited to the orchard's smudge pots. The smudge pots found among the apple trees here in the orchards are critical necessity. Вітаю, дід Максим, вітаю усіх, хто прийшов на стрим. Насамрэч ми, якби скончуємо і дочитую книгу, і думаю, я буду передавати вас далей. Але давайте хутенька патлумачу, чым мы займаемся. Мы гуляем у Blue Prince. Гэта гульня з'яўляецца пазлам у пазле і яшчэ з пазламі трошкі і яшчэ і рагалік наверх. Як гэта працуе? Галоўнаму герою патрэбна знайсці 46-й пакой у маёнтку, у якім толькі 45 пакояў. Ён поўны пазлаў, і мы пакрыху даведваемся пра таямніцы гэтага маёнтка. Маёнтак перабудоўваецца кожны дзень, і нам патрэбна пачынаць нанова, пры гэтым з новымі ведамі. Мы папаўняем нашы веды і пачынаем праходзіць далей. Мы здагадваемся пра большае і можам больш зрабіць. Зараз я чытаю дзённік садоўніка, які прыглядваў за зямлёй навокал гэтага маёнтка. І мы, напрыклад, даведаліся наконт якасці зямлі у ускрайку маёнтка. Там можна ставіць пэўныя пакоі. Гэту механіку раней нам была выкарыстоўвалася, мы зараз трошкі ведаем больш. Ёсць пераключальнікі, раней была газавая сістэма, і у маёнтку, і яна ўсё яшчэ захавалася. Зараз гэта літаральна зараз уже для ўсіх. Прачытаў гэту старонку, я две. У маёнтку ёсць газавая сістэма, была раней, яе потом замянілі на электрычную для таго, каб асвятляць пакоі, так? Яны замянілі на электрычнасць, але газавая сістэма засталася. Пры гэтым на вуліцы ўсё яшчэ выкарыстоўваецца газавая сістэма. Так, калі smudge pots are not in use, the orchard's gas line should be turned off to conserve resources for the estate's other gas-powered machinery and appliances. Калі smudge поты гэтыя не выкарыстоўваюцца, трэба іх выключаць, гэтую лінію. А дзе пераключальнікі тады яго будуць? Так, пачакайце. The smudge pots found among the apple trees here in the orchard are critical necessity thanks to the cold temperatures and high altitude of the estate. These gas-burning stack heaters prevent frost and should be kept on during the winter months to ensure a daily yield of apples. Ага, добра, мы патрэбна іх выключыць, каб у маёнтку працавала, калі яна ўключана, я так разумею, яны даюць нам дадатковыя крокі яшчэ. Вітаю, дед Максим. Вітаначкі. Я ўжо патлумачыў гледачам, што адбываецца, я зараз уже не буду паўтараць. Мы будзем хутка скончваць. Я жадаю дачытаць гэты дзённік, таму што гэта канец нашага рана. Гэта гульня рагалік з пазламі. І у нас ёсць абмежаваная колькасць крокаў, якія мы можам зрабіць у маёнтку, пакуль мы не стомімся, і нам патрэбна потым перапачынаць гэты маёнтак па новай. Так, у нас апошняя старонка. Чытаю, як дагэтуль, чытаю па-ангельску і услых, а потым проста перакладаю даю асноўны сэнс, бо чытаць шмат. After a few months of idleness, I finally have a new cause to champion, and I have submitted a request for a change of scenery. Specifically, I would like to replace the statue of Rinda, currently in the cloister, with a much more appropriate angel, Rina. After all, as beautiful as the statue is, shouldn't the greenery of Mount Holly be governed by the paragon of gardening? Though amused, I do not think Anne took the request too seriously, though she did humor me and listen to me rave and pontificate on the subject for the better part of our lunch yesterday. And she wonders why I avoid tending the cloister. Truth be told, I have forgotten how to access the inner guards, and I'm too scared of chastisement to probe for the particular for the third time. My best rendition pretty good considering I have only ever seen Rina's depiction in the chapel. Ну гэта тут не вельмі замена. Ён паспрабаваў спытаць Анну замяніць анёла з аднаго на іншы. Навошта нам гэта інфармацыя? Анёла якога? Так, Арінду замяніць на Ріну. Не разумею, навошта гэта ўвогуле інфармацыя нам патрэбна. Анёла у маёнтку замянілі. Так, вось гэта, вось яна, газпайп. Я магу яго пераключыць? Неяк, не? Яна павінна быць выключана. Вось яна, пераключальнік. Оп. І ён запальвае святло. У мяне яшчэ засталося 4 крокі. Я, можа быць, магу... Пачакайце-ка. 1 з 4 запаліўся, так?
Калі адзін з чатырох. Трэба шукаць яшчэ такія жа. Дзе яны яшчэ могуць быць, цікава. Так. Ну, сачым за трубамі, таму што такім чынам можам... Я не ведаю, што гэта зробіць, але штосьці гэта робіць. Окей. А што ў нас увогуле па планах? Я заўтра буду працягваць блюпрынца, літаральна вось дзе мы пакінулі. Гэта штука ўвогуле. Але яго ведае навошта яна. Я буду працягваць блакітнага прынца, то бок гэтую гульню заўтра. У пятніцу, як звычайна, мы гуляем у тое, што вы абіраеце самі. І, блін, а тут яшчэ таксама такія чашы. Ну, я так разумею, важна толькі гэтая. Пушечка. Не, паляцела. У пятніцу мы гуляем тое, што вы абіраеце вы. У блюпрынца мы будзем гуляць пэўны час. Я не ўпэўнены, што мы будзем яго да канца праходзіць. Я не да канца ўпэўнены. Вось, таму што, можа быць, потым стане трошкі сумненька. Зараз мне вельмі цікава, мне падабаецца пазл. Мне падабаецца тое, што мы... Нашыя веды важней за тое, што мы анлокі ў гульне, скажем так. Ну, яно перамяжаецца. Тут нашыя веды разам з тым, што дае нам гульня, паколькі мы адчыняем маёнтак і даведваемся пра яго больш. Вось. Зараз я буду вас пакідаць, бо яшчэ працаваць, і працы даволі шмат яшчэ. О! Загадаць. Манетку. Я кінуў манетку. Окей. Чтобы гэта не было. Я толькі раз у дзень такое могу рабіць, так? Цікава, гэта было ўвогуле нечакана. Я могу манетку кідаць у фонтан. Ну ўсё, у мяне толькі адзін крок застаўся. Куды бы я не пайшоў з гэтай тэрыторыі, гэта будзе канец. Як бы я нікуды больш не выйду. Таму на гэтым націскаю перазапусціць. І я ўжо на гэты раз абяру не патым пачаць наступны дзень. Альбо яно аўтаматычна пачнецца. Вось і наш забег. Даволі, глядзіце, як шмат мы маёнтку адчынілі. Гэта да халеры пакою, на жаль, крокаў не хапіла. Зараз, пачынаючы з гэтага дня, на наступны дзень у нас будзе плюс 20 дадатковых крокаў, і мы зможам значна больш пакрываць тэрыторыю без неабходнасці адчыняць дадатковыя пакоі или грані для крокаў. Для крокаў. Гэта добра. Так. Оп. Захаваць і выйсці. На гэтым я вас буду пакідаць. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Пайду працаваць. Нагадываю, заўтра і паслязаўтра у мяне выходны, і я планаваў на які-небудзь з гэтых дзён паспрабаваць зрабіць больш доўгі стрым. Не толькі пагуляцца, а потым мне патрэбна яшчэ падрыхтаваць ДНД і, можа быць, яшчэ перакладам заняцца. Так што адно з двух я параблю на пашыраным стрыме, то бок пагуляюся, а потым пераключусь на вось гэтыя справы. Вось, пры гэтым на стрыме будзем сядзець разам штосьці клупаць. Добранька. Я перадам вас Лілу Зоркі сёння, я бачу толькі яе зараз. Яна зараз гуляе Overwatch другі. Вам добрага дня, добрай працы. Хто працуе, хто пачывае, пачывайце. З вамі я пабачуся заўтра. А зараз будзе Ліл Зорка, і яна будзе забіваць кагосьці. Я зараз бачу, як змагаецца ў актыўным тэмпе. Да пабачэння.